ляльки ніколи не плачуть, ніколи не плачуть. І я обіцяю, ти болі ніколи не убачиш, не убачиш. Тримає за плечі, не чує і болі, не лежить на ній. Тримає за плечі, не чує і болі, не лежить на Добренько, буду починати потиху. І чомусь ті... А де гук? Стоп. Ну, тільки сказала, що розпочну. Ха-ха. І ще зламалася. Лол. Так, стоп. А вось яно запрацавала. Добра, гэта цудоўна, значыцца, што нікога тут няма і ніхто гэтага не бачыў. Хе-хе. Так. Дзе там гульня? Вы думалі, будзе імша, насамрэч будзе гэта падуман тысячагоддзе. Ага, бля. Ну што з гукам? Магчыма, гэта знак, што мне не варта было сёння стрыміць насамрэч, што мне ўсё вырашыла сёння адваліцца. Ну чаму? Чаму? Эх, классика. О, зараю. Ну нехай не пропадає туди. Бо я не гэта, калі будзе прападаць, просто закрыю і зраблю выгляд, што я не стрымлю, як і збіралася ў дзень. Вось. Што я просто капіцец, я хочу спаць, насамрэч. Я неяк адчуваю крыценне ёмка, што я па ўтораках стрымлю, а ў мяне не атрымаецца, калі
назавжди. Кров би вода. Утякає, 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 утякає кров. Гульня. А гульня не показывается. Показывается. Уф. Класс. О, вітанки, кофемолка, вітанки. Так, будем остудживать трошечки. Вітанки, дьявол. Так, а гуку гульньо? Йо. Боже, не страшно. Так, во, гляди, який у нас пан. Ну тут 100% треба остуджувати. Вось. Не ведаю, напэўна, варта паспрабаваць да райдера на місію пайсці на гэтую. Штосьці у меня упало. А магчыма, я ўжо спазнілася. Там трэба да пэўнай гадзіны дайсці. Ага. Позна. Не, ну Мозара працуе хаця б. Лол. Мо сапраўды не лёс проста. І мне сусед кажа, што трэба ісці спаць. Жесть. І чамусьці падлучэнне па сетцы зараз не працуе, я не разумею. Першыню ў жыцці, напэўна, такое, што піша падлучэнне праз сетку, ну, кшталту па кабелі, без інтэрнэту, але Wi-Fi з інтэрнэтам. Як гэта? Кабздец. Вітанкі. Здароўкі. Калі стрым яшчэ раз не ўпадзе, то будзе ўвогуле цудоўна. А то я нешта не шансую сёння трошкі. Мягка кажучы. Як ваш аўторак? Што вы якую? Ой. You know what's great about this station? It's like a big mixtape. Someday Bleak Souls will be able to make mixed CDs and not have to actually sit through the drudgery of their own creation. Pain is music. Music is about an individual. Бля. So everyone who listen to this music... Все так файно йшло, я нікого не збила. Чел просто мне под колеса скокнул. Ну що ти скокнул, дурень? Во, недомалявана. Боже, а я шукала, дзе недомалявала. Уф. Магчыма, гэта не найлепшае месца зараз, дзе я выйшла. Але... Бяжым, пакуль не спалілі. Бяжым. Мусіш быць в ладзерцы. Это значится у машыне. Вітанкі, лепусе, вітанкі. Я спадзяюся, што ладзерка гэта машына. Да, прабачце. Что ты стреляешь? Все нормально. Что такое ладзерка? Гэта, напэўна, кабрыялет? Ну, кабрыялет. А зараз высветлім. А мой і не. Вось ён, шлях вывучэння польскай мовы. Вітанкі. Хто
хто ведае, што такое лудзер. Давайте паспрабуем кабрыялет просто чысці прыбраць, прыдбаць, так бы мовіць. Ось там стаіць побач. Мабыць, гэта маецца на ўвазе. А калі не, то буду гэта гугліць, атрымліваецца. Брос, плюс. Найс. Hey, CJ. Ну, you гаспадар made it. спартоўні. What's the business? Hey, Carl. Hey, baby. Я думала, не на Nice Цезара ride, man. еду. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby? Yeah, I'm sure. How much they talking about? It's our cash, your pink slip in the pot. Con San Jose. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota. Okay, for sure. I'm down. Hey, watch us, CJ. These boys don't like to lose. Eh? Yeah, well, me either. Follow me to the Блін, race, я не dude. хотела на гонку. Я помилилася. Холера. Я не хотела. Hey, keep up, Holmes. Да я еду. Not far now, eh? Да. Come on, Carl, follow us. Да я еду, I don't боже. think any of them are on a major label. Buy their records. You can only hear Пиздец, here не on this люблю гонки. station. God, we're so alternative. Я памятаю, что они такие складаные были. А мне ж не трухи не надо. Бля, ну вядомо. Да за шо? Бля. Жесть. Мені здається, треба вже... А, тут же ніяк. Можна з цієї кропки. Ну, добре. Це можна просто її... Во. Все, я придумала. Я не х... Блін, гэта я дарма, гэта ж значыць, я не замалюю штуку, якую я хотела замаляваць. Добре. Я просто доеду до гэтай гонкі, замалюю штуку, а на гонку не поеду. Все, я придумала. Потому что не люблю гонки. Яны мне... Я... Гэта... Крыварук. Мне складана. Калі гэта абавязковая місія, конечно, тут прыйдзецца, але пакуль што не хочу. And forget about all that prejudiceness. Master Sounds, the home of Johnny Love God Parkinson. It's JP. It's the love giant. Hey, look here, baby. Don't be lady. You don't understand. You can't understand. You're too old. You know, now that I think about it, they should just start killing people when they turn 29. They're gonna be reincarnated anyway, so Тут who на радіо cares? сказали, треба забивати людей, які уже 29. Finally, an alternative to commercial rock. These guys are Нам artists. They don't Боже, care не about треба. money. Radio X. Во, тут намалявано. Здесь побач було не домалявано. Ось треба домалювати. А, ось там. Найс. Там бандюки, але я спадзяюся, што мяне пранясе.
Ви нічого не бачили, нічого не бачили. І тут не було. О, крак! Мур-мур-мур, дякую вялікі, што ўжо 13 месяцаў застаешся ў кацінай сям'і. Мур-мур-мур, дякую табе вялікі. Гэта частка гэтай Гроув-стрыт. Даны каточек. Галоўны коўн. Галоўны каб зараз цягнуць. Будзе дуже смешна прыемна. Я захрасла ці не захрасла? Не, нормально, нормально. Пані? Не, пані, я по справах. Не-не-не. Go home and look after your kids. А, давай, я тише зроблю. Hip-hop from a time when you're... Да я не хочу зараз секситься. Яна просто прапаноўвала мне гэта секса. А я не хочу секса, я хочу на миссию и пачаць сустракацца з дзяўчынамі. Ці так гук нормально? Не, ну мы, конечно, не можем, калі вы чатик, вы хочаце секса? Замест імшы, ну давайте. Во. Только серьезно намер. Ну уже все. Зараз будем тут это. Ось кустики. А не, недостатково тут. Змрочно. Недостатково. Где по-озерски? Я не зразумела. Где? О. Давай, погнали! Яшчэ цішэй музычку, ты чаго? Мне тады яе не чуваць ужо. Я нічога не чую. О, пасярод дарогі. Добра. Ну, што могу сказаць? А боже, ну, почекайте. Brad to Brenda in a GIF. It's Say just what you snip, want, chop, but I know I'm snip, and gonna say swallow, and it. away you go. Do it in the bathroom. Всё? Surprise your family with the new you. Comes with an instructional video, rusty knife and tooth, 2 aspirins, and 40 Прикро, што вось... It's all А, you мне need. вось цікава, тут ёга толькі опцыя з кабетамі, ці можна яшчэ чапляць мужикоў? Ці Карл, ён вось выключна гетэрасексуаліст. Вось цікава. Я ніколі не думала праверыць. Халера. Ці пачатак нулявых ён быў яшчэ не настолькі прагрэсіўны. Секс у гульнях. Ну, мне здаецца, ось секс сам па сабе ў гульнях, гэта было не настолькі там шок-шок. Я памятаю, што быў скандал з Hot Coffee, таму што тут, карацей, быў функцыянал з сексамі звязаны, які выразалі.
Тому што можна было падчас сексу павінна была быць міні-гульня. Вось гэта выразалі, вось гэта было занадта. А вось тое, што яны там у машыне шлыхаюцца, ну і хай сабе шлыхаюцца. Мне здаецца, ну добра, я не памятаю, я напэўна занадта маладая была, каб памятаць. І мне падалося, што нарм было ўсім. Но секс і секс. О! Блін, тут залаты просто пераклад павінны быць у сраты. And I'ma kick a little something like this. Hey yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do. That it's shit like I sucks. Damn. Ты damn. їстиш до дупи. Hey, what's happening, Lo? Hey, Carl. What up, man? Hey, dude. You ever thought about getting a writer to help you out with this shit? Yeah, I did. But who, homie? Who? Shit. I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But, we have to think about something. Man. How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it? What? I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. Божухна, чал реально кринж. Mad Dog's rhyme book? Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire all night. Ясно. Hey, I'll do anything, homie. I swear that. Okay? Кабзець, який ж ён кринж. Нам треба буде зараз обкрасти Меддога. Чисто тому, что гэты дурань не умее сам писать, и он нам прапанаваў обкрасти Чаліка. Ну... Дарэчы, я памятаю, што на папярэднім стрыме я вось сказала, што прыкра, што тут няма механікі таго, што вось як у Saints Row, чым больш ты выдаткоўваеш на адзенне і свой знешні выгляд, ты там карацей паляпшэнне. Спецыяльна карацей твой там стыль, твоя ачмурэннасць. Дык вось, аказваецца, гэтай гульні гэтаксама ёсць. Вось гэтая самая прывабнасць, атракцыйнасць, гэта якраз яна залежыць ад таго, як шмат я грошай укінула ў свой знешні выгляд. Проста я заўсёды гуляла з кадамі, і я нават не ведала, што такі функцыянал, гэта так працуе. Так, давайте кветачкі возьмем. Гэта важна. У выніку ўжо хацкеры знайшлі, падзяліліся ў нэце, рэйтынг гульні змянілі на толькі для дарослых, а Rockstar, акрамя шуму, былі вымушаны рабіць перавыданне. Блін, ну маглі, мне здаецца, ужо калі дадалі толькі для дарослых, ну ўжо ў прынцыпе можна было і проста пакінуць гэтую міні-гульню, ці... Ну, кшталту я разумею, магчыма, ў той час гэта было больш цыкатна, таму што зараз бы, напэўна, проста наладу, не ведаю, зрабілі. Или дадатковае DLC. Зараз нічога і так не прападае. Можна было наладу Ну і шо ты на мяне наехаў? Вось табе зорачка. Рэальна можна было наладу зрабіць. Каб гэта трэба было ўключаць, каб яно было не на па дэфолце, а трэба было ўключаць. Але, канешне, відаць, тады яшчэ не прыдумалі, ці скандал быў настолькі жорсткі, што прасцей было выдаліць, а не шукаць іншых вырашэнняў. Ну, канешне ж, у гэтую гульню гуляюць толькі тыя, каму 18. Адназначна. Вось мне 20 гадоў таму ўжо было 18. Інфа сотка.
Я нейкі заходні стрімеркі знайшоў сервіс для дасылання мемаў, які цалкам заходні, але не помню назву, на жаль. О, прышпільна. А што за дасланне мемаў? А як гэта працуе? Блін, слухай, магчыма, ты маеш рацыю, у сэнсе ўжо былі дарослыя, якія гуляюцца ў гульні, але, напэўна, гэты рынак яшчэ быў не настолькі развіты, і, магчыма, гэта яшчэ было зашкварам. Людзі, для якіх дагэтуль гэта нібыта зашквар, ну, калі ты дарослы гуляцца ў гульні, але, на мой погляд, сітуацыя значна больш, ну, даволі змянілася, карацей, за гэты час. О, гэта ў яго аўтапарк такі. Кабздец. А, зараз красціся прыйдзецца. Стэлс-місіі. Смачна. Смачна. Не. Окей. Я не ведаю, як працуе мем-алертс. Я бачила, што такі сервіс ёсць. Бля, ну не люблю стелс-місіі. Я занадта напружваюсь па жыцці, каб... А што? А як мне яго забіць? А. Блядь. Ну що? Я спалілася, атрымліваецца? Вітанкі, вітанкі. Ну, былі ж все адно раней дарослыя, якія гуляліся ў гульні. Гульням значна больш, чым 20 гадоў. Просто так, гэта мы цяпер дарослыя, нас сапраўды проста больш банальна. А, трэба толькі адзін раз націснуць. Ну, я на ўсялякі выпадак ляснула больш. Паходзе, можна штосьці падняць? Класна. О, надыходзе стражнік, дублё. Да, я зразумела. Сусвет мемаў па GTA San Andreas, мне здаецца, у кожнай. Я не ведаю, што там за мемы, магчыма, іх бачыла. Зараз нічога такога прыпомніць не магу, але мне здаецца, што у вялікай колькасці краін ёсць мемы пра GTA San Andreas, таму што абсалютна такая рэч была. Ну, а чаму цяпер я яго не забіла з адной тычкі? Ну, добра. Затое, бачыце, ўсё адно, а ніякіх плямачак на вопратцы. Адзежа бы новая. Кайф. А што? Можна проста так прайсці? О! Ага. А, ось цяпер... Бля, курва. А як? Да я толькі што... Сур'ёзна. Курва, ну і... Блядь, ну, ясно. Я зразумела. У мяне, дарэчы, зброя але я яе не магу ўзяць. Вот. Дзякуй, гульня. Вельмі, блядь, прыемная. Ну і што гэта было?
А, добре. А, я бачила у тіктоку мод про Lidl і бідронку. Я не ведаю, ці сапраўды гэты мод існуе, ці гэта проста мем для тіктоку. Я не здзіўлюся. Ну, давай, ясна. Трэба затрыгерыць гэтую кат-сцэну. Ага, я бегу. Ну, ла-ла-ла-ла-ла-ла. А магла б тады напісаць Хісаям, і ўсё было хутчэй вырашылася. Ачыўкі, мае ачыўкі, цяжка. Цікава, а ці ём мод на Definitive Edition, каб можна было атрымліваць з кадамі ачыўкі? Вось што мяне цікавіць. Так, як прайсці гэту частку? Мне трэба пачакаць чагосьці. Як яны пачнуць размаўляць? Мне здаецца, яны павінны пачаць размаўляць. Трэба прайсці побач з барам, каб мяне ніхто не заўважыў. Але курва як? Рышпільна. Ага, вось ён там. Блядь, ты курва. Ну што за хуйня? Гэта нейкі прышпіл ці што, блядь? Похуй. Бля, ну наўрад ці я выжыву, але можна паспрабаваць. Блядь! Ну і як нахуй? Я ўсё рабіла як трэба. Эксперты ў чаце. Што за хуйня? Вось, ну і як гуляць у гэта гаўно без модаў і без кадоў? Калі я ўсё раблю як трэба, я асцярожная. Гарыць срака пиздец. Вось што там ад мяне патрабавала гульня. Ну і пайшоў нахуй, блядь. Ну я ўсё зрабіла як след. Ты што, ахуел, блядь? Пиздец. Я зараз ёбнуся. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мя. Мя. Мя-мя-мя. Мя. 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 Мя, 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 мя.
Мя. Мя. Я, походу, просто не буду захоўваць гэту трансляцыю, няхай сабе робіцца за дзяўбла. Шчыра. Мя. В сэнсе мя. Няхай будзе штрафны 3 мінуты яшчэ. Мя. Ага, мя.
плямя. Я пам'ятаю, що щось тут було, ну, додаткова зброя. Ну, я бачила, што яно... Я не ведаю, бля. Ну, реально, походзе, не лёс сёння ўвогуле нешта рабіць. Але мне так хацелася. Ну, будзе яшчэ адключацца, канешне, пайду гуляць сама, без стрыма. Што рабіць? Мо яго тут яшчэ грошкай у нейкіх можна гэта ўзяць, не? А то я неяк... Дзе? Вы, дарэчы, гульню чуеце ці не? Я ў гульні увогуле ні халера не чую, што адбываецца. Вось меню чую, гульню не чую. Мне здаецца, у якісьці момант гэтая хата стане нашай па сюжэце. Ці мы там зможам яе сабе прыбраць, ці штосьці такога кшталту, я не памятаю. Мо мне просто падаецца. Ага. Окей. І нам у гэтай хаце можна будзе сейвіцца. Так? Я гэта не прыдумала ж. Ну, хата у яго, канешне, неблагая. О, ще бронік. Топово. Ну все. З усімі разобралися, атрымліваецца. То бок з усімі. Можна ісці. Спадзяюсь, там на выхадзе не будзе нікога, а мой будзе. А, не, нормально. О, лесопед. Ну и правильно, без палива, без лишнего поедем на лесопеде. Ровергурске, то гэта яшчэ і горнік. Нормально. Вось гэта хата, канешне. Кшталтую. Там, канешне, месца. Дакладна не на аднаго чалавека. Да халеры. Добра, у ровара ёй мінус. Музыкі няма. Это такое. Сябра. Ты мне вінен цяпер. Некалькі нервовых клетак. Блядь, жанчына, куды ты лезеш? Ну. Шацуне. Ага. Давайте поямо трошки. Але без званітоўкі гэтым разам. Не, ну забіваць людзей за шацунак я, напэўна, ўсё ж такі не. Не настолькі я файны сябар, напэўна. Ась, трэба цяпер да хаты бегчы сейвацца. О, а хто? Мо мусары? О. Ways and means, you piece of shit. You been trying to avoid me? No, sir. I've just been busy, that's all.
You're not busy unless you're doing something for us, you understand? Yeah. Все, Clear. місія для їх. Carl. Call in to the donut place in the middle. Найс, все, дівчина з подарства. Не, ну, красти тексту агулом, так собі ідея. Все, ми можемо тепер виконати квест для мусоров. Найс. Для спочатку треба засейватися. Хату б набити поближей до центра, але грошей нема. На такі... На майонток. Блять. Курва, ну и ш... Эй, полиция, обороняй меня. Працуй давай. Як же просто гуляется с кодами, капздец. Я не умею эту гульню гулять без хисаям. Гэта немагчыма. І без язакмі. У прынцыпе, без кодаў на наборы зброі я таксама не умею. Mama Forthright once told me if you're going to rock a microphone, wear protection. I said, Moms, Forthright loves two things, women and science fiction conventions. От треба глядзець. Мо яшчэ заўважу нейкі тех. Наўрад ці я сама без мапы сапраўды іх усе 100 збяру, але я спрабую. Насамрэч, калі б мяне хтосьці з сяброў папрасіў скрасці вершы знакамітых артыстаў, я б задумалася, што гэта за сябры. Прапанова цікавая, але пагаджацца я, думаю, не буду. Гэтыя баласы зусім побач з нашай вуліцай. Ахранелі. Я падаецца, ці раней у машыну сесці было на Enter. Яшчэ не памятаю... А зараз цікава. Зараз Enter не працуе, дарэчы. О, мне яшчэ пытанне. Я не памятаю, як працуе тут гараж. Калі я прывезла туда машыну, яна там заўсёды будзе спаўніцца? Ці мне яе трэба вяртаць шторазу? Магчыма, дурное пытанне, але, праўда, чамусьці я вось не памятаю, як гэта працуе. Трэба вяртаць, окей. Дзякуй. Задзяўблі. Не даюць ніякага спакою. О, кветачкі, але кветачкі у нас ё, здаецца. Всё, едем знакомиться с кабетой. Ага,
это я замалевала нормально. Я уже спужалась. А потом вспомнила, что зеленый это мой колер. Вогуле, агулам нема такого, каб былі машины, якія мае. Ну, о. Так. Прабачце. Ну, гэта GTA, канешне, так, усе машыны павінны быць крадзеныя, але, ну, я вось не з тых людзей, якім падабаецца ўвесь гэты гангста лайфстайл. Я нават калі гульня прадугледжвае такі геймплей, усё адно імкнуся яго мінімізаваць. Я вось кшталту у кіберпанку, я нават не ведаю, як машыны красці ў кіберпанку насамрэч, таму што я гэтага не рабіла ніколі, мабыць, адзін раз па памылцы, памылкова гэта зрабіла, не наўмысна. Рэальна не цікава мне. І збяру гэту інфу. Я разумею, гуляць у GTA не красці машыны, гэта што ўвогуле за вычварэнства. Але вось, ну, гэта я так гуляю. Я той самы вычварэнец, ці вычварэнка нават. Я так гуляю, мне не трэба. Я думала, тут будуць, ну, калі ўлічыць, што тут упершыню. Але окей, дзе-то моя машынка. Вось гэта спорткар файны, але аднойчы я знайду сабе гэтую машынку сама. І вось цікава, рэальна для кагосьці GTA гэта зараз сімулятор аўтагоншчыка, а не просто сэндбокс нейкі. Я разумею назву, ўсё такое, але ўсё ж такі для мяне сэнс цалкам у іншым. А яно у ім і не трэба, заўсёды можна сваю выклікаць. Ну, у кіберпанку так. Ну і плюс у кіберпанку ёсць грамадскі транспарт і фаст-трэвел, ну то бок там ты мусіш займацца крадзежам толькі калі табе хочацца, ці там ёсць нейкая машына, якую нельга купіць, тебе грошай няма, а табе вось хочацца нейкую суперкласную асаблівую, то так. А так сэнсу сапраўды няма. Слухай, ну я любила на бомбы гуляць. Так, мне таксама так падаецца, але там же набываць іх можна. Дупку. Хлопчыкі, і дзяўчаткі, я мусарнулася. Не асужайце. Тут па сюжэце трэба. Now you get this straight. We own you. You're ours. We can shit on you from such a height, you'll think God himself has crapped on you. You understand? He better fucking understand. Yeah, he better have. Time to go to work, CJ, and earn your freedom. There's a guy А так для того, щоб скрасти машину, потрібно домоцити до техніка. Ага, дякую. Another gang banging, drug pushing, cop killing bitch just like you. We don't like him. And he don't like us.
Не, ну, прабачце, да беларускіх ментоў я не ведаю. Не, напэўна, у якой... Я не уяўляю, якой срацы я павінна была б аказацца, каб... Ну, толькі калі не выгляд рабіць. О! Трэба коктейльчыкі ўзяць. Так, я думаю, калі я возьму гэтую машыну, то мне кабзда. Нават, мне здаецца, сесці у машыну іхнюю, гэта ўжо не ок. Таму я не траплю у гэтую пастку. Я проста скраду машыну на вуліцы. Толькі вось пачакаю, пакуль спадар. Ізі. Не, ну, загады насамрэч я б не стал выконваць. Я у камісію па вяртанні не збіраюся. Мо зараз працуе. Ну, я просто перазапускаю стрым, таму што чакаць, пакуль яно перападлучаецца, гэта бессэнсоўна. Яно не перападлучаецца. Пиздец, нейкі сёння, канешне, жесть. Ну, запісу нармальнага не будзе, таму трэба глядзець. Ды годзе, божухна. Кветочки. О, кветки. О. Нычка. Ой, теперь нам трэба да сядзібы банды паехаць і падпаліць, а там будзе дзяўчо жыць, якая будзе, яе трэба будзе выратаваць, і мы зможам пазнаёміцца. Ебаны польскі інтэрнэт. Ну, сёння ён сапраўды трошкі ябаны. Нават больш, чым звычайна. Ну, ён, паходзе, проста адчувае, што я сёння не ў стане увогуле. Я трошкі, канешне, зараз больш бадзёрая, таму што вось гуляю, мне весела і класна з вамі час бавіць, але гэта кабздец, канешне. О, амаль. О, какая машина. О. Бля, ну вось зараз яшчэ біцца прыйдзецца, паходзе. Мне кветкі спадарства, не гэтае. Фух, ну... Гэта... З Богам. Вот что я сказала с Богом, я не ведаю. Ага. Да я кинула. Блядь. Упс. Берется. О. Бля, мне як яна херова. З пісталета лепш. Где? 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 Ля, ну всю зброю потратила, ну. І дзе ж я яшчэ знайду? А вось яна, добра. Файна. Окей. Як кинуть, ты трапіць? Да я кинула, ну. Во.
Во. Цалы в пламенях. Подпальны настępny. Наступны подпальваю. О, все. Хаце кабзда. Зараз будзе пані. Не, а яшчэ. Во! Во! Яе можна выратаваць. Дзяўчына. Як туды трапіць? Вось зараз трэба вызначыць. А во. Бежим. Блядь. А куды бегчы? А во. Где тут? А куды бегчы? Блядь. Ну, я яшчэ зараз заблукаю нормально. Дзяўчыну не выратую, яшчэ сама заблукаю і памру. Ну, я правда не ведаю, куды тут ісці. Мо сюды. Ага. Добра. Вось дзе яна. Гэй, не тутака. Не тутака, а вось яна. О, грошы. Во, во, во. Тутака я. Грошы забяры. Кабздец, грошы. Все нормально. У мяне гэта тушильник. Зараз потушим бульбочку. Эрика! Эрика, вітаю, вітаю, Эрика! Вітанки Тоді, як твій перший стрім? Усё розповіді. Вітаночки, вітаночки, вітаночки. Дякую велике, што адзначыў Эрику. Вітаночки. Так, гэта з набору за... Ты маеш на увазе гульню? Так, гэта з багацкага. Бо яе аддзельна нельга набыць. На жаль. Мяу! Што ты, як ты? Я бачыла кавалачак стрыма. Я не шмат пісала. Але я бачыла. Як? З дэбютам цябе. Калі вы яшчэ не падпісаліся на Эрику, ну, яна мне цмок дала? Бэйб. Так, раці гэта трылогія. А, яна любіць небяспеку. Ой, дзякуй за вадзічку, Зара. Так. Твіч легенда, а што здарылася? Ну, акрамя таго, што Эрика проста легендарная жанчына. Мы зможам з ёй на спатканні ганяць. Карацей, усё. Цяпер гэта сімулятар спатканняў, нічога не ведаю. Заўсёды быў, насамрэч. Bachelors welcome a little girl into their lives. Hey, it's my turn in the bathroom. Non-stop hilarity. My Five Uncles. This sitcom with a lot of heart. Hey, Gina. Welcome to your new home. You sleep in there, and we all sleep in here. Во, яна жыве побач з намі, ну, карацей, ідеальна. Денис Денис, яе клічыць.
Yeah, I'd like that. Яна нас нават запрасіла на спатканне, карацей, вогнішча. Okay, I'll catch you later, Прабачце CJ. за каламбур, вогнішча дзяўчына. Ну. Так, ну слухайте, у нас спатканне. Вось у нас цяпер галоўная місія паехаць да хаты, памыцца, сраку памыць. Давно. Не купляй Симсы, я не буду. What's up, sweet? We got a problem. Some punk-ass bass-ass fool has been slanging to his Grove brothers. What? Who? Check this out. He's been buying shit over in Glen Park. He know the hood is talking, and he's hiding out with his new ball of friends. Shit, man. How we gonna get to him? It's time for you to announce your return, CJ. You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch-ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it. Okay, I'm gonna come pick you up. Hell no. This is your gig, CJ. You need some stripes. Get over to Army Nation and get a heater. Ну що? Ні, спочатку любов. Спочатку разберемся з дзяўчынай. Ну, воевать за тэрыторыю, вось гэта духота. Ненавіджу. Мне гэта не падабаецца. Я люблю чыліць. А вось з тэрыторыямі пачынаецца адна суцэльная духота, прычым бясконцая. Не цікава. Абсолютно не цікава. Не ведаю, хто сур'ёзна, каму гэта па кайфу. Добра, мо прыбярэмся. Я ведаю, што мы выглядаем бы чорт без гэтага. Мы некія лепшыя варкі. Так, не, ну гэта чырвоныя джинсы. Не, зелёная няхай будзе по каноне. Няхай будуць больш крутыя боты. Калі гуляў гэта Сан Андрэас з гэтай дзяўчынай не... Ну слухай. Затое яна душэўная. Так, кветкі у нас ёваць, у нас цяпер вогнетушыльнік. Не, кветкі ёва. О, бачыце, мы на гэта, на кані. Всё. Давайте яшчэ захаваюся, каб быў вечар. Всё, запрашаю на романтычную вячэру. Пані. Зараз возьмем машыну братаву і пагналі. Гэй, я думала... А дзе машына? Ну, будзе ось тая, на якой мы прыехалі, атрымліваецца. Ну, добра, зганяем на спатканне, а потым будзем скаміць. На грошы. Перад спатканнем мне машыну пахерыў. Ну, ты, конечно. Ну, яна бессэнсоўна. Там, мабыць, толькі рэспекту трохі можна гэтага намуціць, але... О. Поехали в бар. Все, ходим, дороженькая. О, чекай. Кветочки.
Во, гульня пайшла, контент. Good call on the meal. Can you take me home now? Як кветкі падарыць? Я памятаю, што можна, але па ходзе нельга ёй. Добра. Так, так. Музыка глушить мои почуття, я губляю свой Ну яна вось свая дзяўчына з раёну, нармальна. Ну нам зараз нічога не перападзе, вядома. Ну і халера з ім. Мы гэта робім дзеля кахання. We should hang out again soon. Later on, girl. Паі. А дзе? Дзе тут павінна быць гэты прагрэс паказацца нашых стасункаў? Не паказваецца. Ну... Just because it's yours. My hypothesis is correct, and you're my control group. Я її зневажаю? Яким чином? Яким чином я її зневажаю? То бок я нешта не так зрабіла? Кветками? Холера. Капздец. А мо ще можна? А, там можна цмокатися, мені здається, з її. Вітаночки, вітаночки. По ході можна цмокатися. Ну, буськатися з її. Тому, я думаю, варто поспробувати ще. Во. Ці яна ще хоче на спотканнячко? Ці ще рано? Пані? Yay! Love Romeo. Hey, girl. Can we go get something to eat? No problem if that's what you want. Сам Синтуит. Поехали за Сам Синтуит. As my mama used to say when Daddy got drunk and horny with the pigs. While we here, we should do a drive-by. Oh, for sure. You my kind of woman. Во, ёй страляць падабаецца. Ну, карацей, Ганс ты дзяўчына. Зера мінусаў. You better not be in this part-time. Yeah, this is really interesting. Чому гэта такі кринж? I love that food, Romeo. Is your aftershave made from Whatever you say, back to dude. my Now get place. lost. You've been to Liberty, huh? Keep talking. Бля, не. Я и не хотелось смокаться, знаю. Блин. А кветки хочешь? Бля. CJ, it is so mean. Главное, не забейте меня. Ну, романтика, конечно, не так. Бля, баласы, только не выкидывайте меня с хаты, я на споткании. Где? Дядь Божухна. Капздец. Ну, вот все, кветки были не дарма. А ой. Треба її хутенько до хати завести, покуль яна по ёй страляюсь. Ну. Баласы клятые. Просто дайте дзяўчыну адвесці до хаты. Божухна. Ну добра, што ёй падабаецца небяспека.
кшталту. Maybe you need to take me to Liberty City. А, капздец, їй не сподобалося, як я ганяю. Я думала, їй подобається небезпечне життя. А що таке? Бля, ну капздец, конечно. Споткання. We gonna hang out again soon, huh? Bye. А, ні, нормально. The only thing that keeps me from ravaging a buffet. I love Ну, a buffet. такое було. Не дуже у нас файне споткання. Чомусь не показується, що у нас там за прогрес по коханнях. Мені здається, раніше повинно було показуватися. Зараз я не бачу нічого. Можливо, у нас просто нічого не підвищається. Все, добре, тоді я сейвлюся і бігу скаміть на гроші. Нам треба піднятися. Добре. Дзе там гэтая штука, дзе можна рабіць стаўкі? Дзесьці тутачкі было. Нібыта ў цэнтры. Канешне, ёй не падабаецца. Сі-Джей скраў вершы лінейка OG. Дякую за водичку. Ну такое, сапраўды у нас так собі гісторыя кахання пакуль што. О, баласа. Пробач. Бач. Ну, дзесьці тутака было, нібыта. Так, ну на С гэта місія з раёнамі. Туды мы не поедем. Ага, амуніцыя. А! Вось яно, значыцца, як. Вось здесьці было тутака, значыцца. Трэба запомніць. Калі мы будзем скаміць, то мы туды... Ага. Вось гэта дзе. Дзесьці тутака. Памятаю, што гэта крамкі, яны былі нібыта побач. А ён ё? А хто сказаў, што я па парадку буду праходзіць? Я гуляю ў тую гульню, якая мне падабаецца. Я не гуляла ў трэцюю, я не гуляла ў... Нормально. Я не гуляла ў Вайс-Сіці, я гуляла ў Сан-Андрес. Я гуляю ў Сан-Андрес. Мне... Не хачу пакрыўдзіць усіх астатніх. Я разумею, што у кожнага ёй улюбёна GTA, але... Тыя GTA для мяне, яны нічога не значаць, просто праз тое, што гэта не мае GTA. Гэта як з доктарам Хто. Ну, не мой доктар і ўжо не тыя пачуцці. І вось тое самае з GTA. Вось моя першая GTA гэта Сан-Андрес, і тое, што да яе, і пасля гэта ўжо не так цікава для мяне. Мяне і не было мэты прайсці усе GTA па парадку. І не факт, што я гэту буду праходзіць.
Я просто яе вось заводжу, таму што на расслабоне хочацца ў нешта пагуляць. Дзе яно? Яно ж тутака было. Прабачце. У, а што я бачу? Так. Зараз трэба будзе мув нейкі зрабіць. О. Ну, цяпер скаміць будзе крыўдна. Ага, ясна, няма. Ну, магчыма, просто я кажу, я не гуляла. Магчыма, яна сапраўды прышпільная. Я думаю, што кожная частка прышпільная для тых, хто ў іх гуляў. Але я ў гэтым сэнсе не той, каб экспертка. Вось гэта адна, у якую я гуляла ўсё. Все моё любое меркаванне пра GTA складаецца ад Сан-Андрес. На падставе Сан-Андрес. Блін, дзе гэта? Ну, фарбы няма, я ўжо зразумела. Я забылася ў хаце ўзяць. Ну, прыйдзецца вяртацца, значыцца. Бля, ды дзе яно? Як гэта загугліць? Месца, дзе робяць стаўкі. Не ведаю, як гэта... Букмекерка. Ну я ж бачила. Ой, прышпільна. Ой, яшчэ, блін. Уже другая. Дакладна прыйдзецца вяртацца. Не-не-не, казино тут не будзе. Нам трэба вось месца, дзе можна стаўкі на спорт рабіць, на лашадак, на конікаў. Вось недзе каля квіткоў было на самалёт, я гэта памятаю. Вось квіткі на самалёт. Ага. Ну, не на мяне, і добра. Не сёння. Што там гэты хампер скінуў? А, украінізатар. Ну, мне на польскай неяк больш прыкалдэсна, напэўна. Мо вам проста прасцей. На хіба там... Ты халера ведае. Ну, дакладна... Дакладна недзе павінна быць тут. Добра, паехалі на гэту вялікую паркоўку. Ну, па маіх пачуццях яна вось рэальна тут такая павінна быць. Але, відаць, яны мяне падманваюць. О, грошики, так, почекайте. Добраніч, добраніч. Каб я яшчэ ведала, куды гэта трэба ехаць. Прабачце. Трэба
просто на мапе нагуглить по ходе. Але я... Бля! Стопы! Так. Я буду загружаться. Потому что я стратила усю свою зброю. Мне не подобаецца. Не-не-не. Я так не гуляю. А ніяких страшно. Мне здаецца, вось план насамрэч скаміць. Трэба для яго зрабіць дадатковыя крокі. У тым сэнсе, што варта набыць хату дзесьці побач, ну то бок зарабіць на хату дзесьці побач, потым набыць хату дзесьці побач, а потым бегаць скаміць, таму што бегаць і шукаць шторазу гэта немагчыма. Складана, на мой погляд. Гэта можна заябсціся. Трэба больш рацыянальна да гэтага падыходзіць. Гэта можа трошкі больш часу заняць. Я, праўда, не ведаю, як, адкуль узяць 10 там, напэўна, тысяч будзе каштаваць тая хата, дзе па-хуценькаму знайсці дзесятку. Магчыма, гэта трэба місію ў райдера прайсці, там, дзе крадзежам трэба займацца. Магчыма, тады налутаю хуценька грошы. І можна будзе набыць там хату. Ну, ці таксаваць. Ну, на таксаванні не тое, каб шмат падымаецца. Там мы за паўгадзіны толькі 2000 зарабілі. Амаль. Ну, кшталту гэта непагана, але тэмп недастатковы. Прышпіл з гэтай графой. Ну, не канон, канечне, гэта так. Ой. Гэта не максімалкі, дарэчы. Гэта мінімалкі просто, таму што з максімалкамі гульня часам себе паводзіць дзіўна. Таму я просто выкруціла, каб яна не тупіла. Где тут хата? Я хочу прицениться, так бы мовить. Ведать, до чего мне имкнуться. Ну, яна зараз на мінімалках выглядае, канешне, больш дэталізавана, чым старая, чым арыгінал. Ну, ехай. Дзякую. Прыпыніўся сабе штосьці. Ага. Бяспечна. Ага. Не-не, ну гонкі магчыма. Блин, але я не хочу ў гонках удзельнічаць. Яны душныя для мяне. Я знатна крыварукая, каб ганяць. Мне і у кіберпанку не падабаліся гонкі. Ну, просто рэальная такая. Паўднёвы напрамак, самая паўночная развязка Лос-Сантоса. Не-не, я не меняла.
Блин, ну зараз я уже не шукаю эту штуку. Хотя, добре, давайте зганяем. Паўночны напрамак. Паўднёвая развязка. Каб я ведала. Гэта вось гэта? Я не размаўляю на кіроўніцкам. Я не ведаю. Ужо 38, халера, у мяне столькі на фінішу гульні не было. А, ты маеш на ўвазе тэгі? Паўночная. Вось гэтая? Добре, дякую. Ну і що ти, курва? Ну. Чисто уехал у мяне. Дурань. Навошта? Не было чого рабіць, ну. А? Куды? Я уже все, я без зорочек. Парковка. Ну, гэта добра, значыцца. І, напэўна, я не туды паехала. Ну, мне складана. Для мяне гэта нічога, мне гэта нічога не кажа, прабач, я не памятаю, дзе мы райдера ратавалі. Правда. Я ведаю, што гэта было пазаўчора, але я нічога не памятаю, ужо ўсё. Такія дэталі для мяне... Я райдер лох, я нічога не памятаю. Калі мы яго ратавалі, то інфармацыя пра гэта ўжо ачышчаная з майго мозгу. А, мы сапраўды кагосьці ратавалі, да рэчы. На байках? А. Світа ратавалі? Я, карацей. Добра, зараз калі не знайду, дык халера з ім. Мне у прасторы, канешне, арыентавацца, ну... Я адразу бачна не кіроўца. Для мяне гэта ўсё складана. Калі няма кропкі на мапе, ўсё. Я нічога не разумець. Добра, я паспрабую туды пад'ехаць. Але я ўжо ўсё адно туды не зайду. Гэта вось тут така атрымліваецца, так? Але я ўсё адно, кажу, ўжо туды не зайду, таму што я вось замалявала гэты тэг, і цяпер я буду хацець захавацца. Але я калі яе знайду, я проста пакіну, напэўна, адзнаку на мапе, скрын зраблю. І просто буду глядзець.
Мені здається, тут тег недзе быў, я зараз покатаюсь трошки, погляджу у кат-сцэне. Мабыць, мне падалося. Я пропустил. А, о, бачу, походзе яна. Да, хвілінку. Зараз. Вось гэтая штука. Так, сапраўды божухна. Так, давайте. Я поставлю адзнаку на мапе. Ось. І вось бліжэйшая хата, яна вось тут такая. Бліжэй хат няма. Ну, поедем до хаты, атрымліваецца, і засейвлюся і паспрабуем паскаміць. Халера з ім. Вось бліжэйшая хата класная, на побач, але нам на яе не хопіць, гэта 100%. Тут танных хат няма, на жаль, як у жыцці. Дзякуй вялікі за дапамогу, дарэчы. Я сама б не зарыентавалася. Хата. Ага. 10, ясно. На 10 мы пакуль што не зарабілі. Мне вось цікава, ці ёсць нейкія страткі, як перамагаць на гэтых стаўках, ці яны сапраўды рандомныя. Было б круто, калі б там была сапраўды нейкая стратка, і можна было б падняць грошыкаў без кадоў. Потому што грошыкі гэта насамрэч, як у жыцці карацей, гэта як чыт-кады, толькі не без чыт-кадоў. Можна зброечкі купляць адразу, вот хаткі для сейвоў. Машынку сабе палепшыць, каб у гонках было не так пагана удзельнічаць. Ну, карацей, адныя плюсы. Там шмат даюць? Не, не збіраю. Не збіраю. Ну, спачатку трэба, каб былі гэтыя грошы, але так, канешне, непагана. Уявіце. Зараз такі дом каштуе неверагодныя грошы. Я памятаю, што місіі пажарнага, яны такія даволі складаныя, бо там же з таксістам же як. Ты проста прыехаў, высадзіў пасажыра, падняў новага, ўсё, ізішна. А там же трэба яшчэ патушыць. Давайте паспрабуем заскаміць, а так іначай прыйдзецца сапраўды нармальна зарабляць ці проста па місіях ісці. Я не памятаю, там же вось калі выконваць місіі для мусароў, яны ж таксама рухаюць сюжэт, бо табе потым прыйдзецца молоточек, вітаначкі, вітаначкі, молоточек. Ага, заехали. Дзякуй за вадзічку, мне скончылася, дарэчы, вадзічка. Трэба пайсці сабе наліць, хвіліначку.
Все, вернулась я. Ось буду зараз пить водичку. Насамрэч гэта не водичка, а гарбата. І тут я, молоточек. За гарбатай пайшла, во. По гарбатку. Бачиш, не ты один на гарбату можешь на стриме пить. Дякую за водичку. Все. Поехали гулять далее. И... теперь треба з'ехать. Хероция, конечно. Ну, куда ты едешь мне насустрэч? Я веду, что гэта я еду по сустрэчцы, и гэта я тут не маю рации. Или можно было бы и не ехать на сустречу. Ой. Ну, справді так ехать, гэта можна запісіся. Ой, такі собі план. Чудово. Дуже пригоже. О, холера. Ну і що робіть? Дякую. Мені ось цікаво, а ці у гулі сапраўды штосьці даюць за тое, што я все замалявала, ці не даюць? Я ось правда не памятаю. Ну. Прыкра, што нельга захоўвацца, і гэта было б значна хутчэй. Так, спадарства. Спадарства. У сэнсе даюць захоўвацца? Перад гэтым? Тут нельга захавацца. А, даюць працэнты. А, працэнты гульні, ну так. Блин. А ёсць страткі. Ты ё, шчасце ад вадзічкі ё, во, шчасце. Господарство, ёсць страткі, як перамагаць. Я нават хачу гэта... Ці ёсць гайды, як перамагаць. Не хочется вяртацца проста. Я спадзяюся, што ё спосаб нейкі. Хтосьці, можа, чаго ведае. Кшталту, о, сакрэты. Кап. Аж сакрэты я. Ну, ось чыты ё, але мне чыты не трэба. Холера. Не. Ясно. Блин. Ну, гэта сапраўды заебсціся можна, праз тое, што хата побач. Ну, давайте паспробуем рызыкнуць. Не ведаю. Йогурт. Ну, давайте йогурт. Колькі ставим? Усё ставим? 1000, давайте всю 1000 ляснем. Йогурт.
Давай, йогурт, йогурт! Блядь, йогурт, курва ты. Давай, йогурт! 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 Не! Не, йогурт! Давай, йогурт, давай, давай, нам треба гроші, давай, йогурт, йогурт! Йогурт! Ой, як это напружено, ой! Не! Йогурт другі. Мінус гроші. Ясно. Не, гэта будзе жорстка. Неяк. Я перадумала. Нам трэба было шукаць іншыя спосабы зарабіць грошы. У усялякім разе, пакуль мы не набудзем хату паблізу. Бо я со сваімі навыкамі арыентацыю прасторы я просто з глузду з'еду. Слухайте, мне здаецца, дзяўчына ўсё ж такі нешта дае нейкі падарунчык. Давайте паспрабуем і знову дае завітаць. Не-не-не, у мяне ўжо з кім заляцацца. What's up, Romeo? Hey, beautiful. I'm hungry. Let's eat. Okay, let's go. Едзе. Ага, мне паказваюць, што не, гэта тое, што я адзначыла. Во, мне здаецца, і яе сюды варта весці, на паесці. Let's go blast on some fools. Sure, Denise, we can get shit up. Страляніна? Ну давай страляніна. Ябать. Ябать, жанчына. Жесть. Яна не жартавала. You do like me, don't you, Carl? Yeah, this is really interesting. What a great meal, Romeo. Pendejo, move. Can you take me home, baby? Ну, You ever been married, Carl? Yeah, go з on. такой усмешкай я не разумею, як яна можа нам адмовіць спадарства. Гэта просто немагчыма. Бля. Ну такое. Пакуль што не шанцуе на нармальнае спатканне. We should do this again. Bye, gorgeous. Нічога не павышаецца. Як зразумець, што нешта мяняецца? Дзе глядзець? Статыстыкі. Пенёнзы, броні, przestępstwa, гангі, osiągnięcie. О! 30, нават 32%, нават не траціна. Ну вось, хутка будзе траціна, можа, хаця б можна будзе бусечку даць. Спатканне толькі 5% даюць? Сур'ёзна? А што рабіць, каб было хутчэй? Падарункі дарыць, я не ведаю. Як гэта працуе? Трэба спідраніць. Ага. Не, ну кшталту не той, каб я хачу з ёю слыхацца. Гэта не моя мэта. Ага, рана. Рана, яе няма ў хаце. Ну, добра. Я туды паехалі кудысьці на місію.
О, до райдера можна. Ну, давайте поспробуємо покрасти. Мабуть, гроші заробимо. Навряд чи. Мені здається, там хірота по грошах виходить. Так. Серйозно, я не родичі? Капздець. Який тішний світ. Ось цікаво, його спеціально так закастили? Чи так отрималося просто? Добре. Райдер, я готова. Ти чекав, я приїхала. Ага, і він шукає... Это клад. Называется. What things, fool? My homie LB, he told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither. I'm down. Let's roll. Jill, you always down, homie. Apart from when you ain't around here. Nigga, fuck you. Damn! Man, you want some of this? Nah, man. I'm cool on that. Where we going? This tilt overlooking East Beach. Better yet, you better wait until it's dark. Catch the motherfucker while he in bed. Yeah, I'm feeling that. Yeah, that's it. That's it. Come on, nigga, what you Let waiting it for? go. Look. Капздець, він торчить. Get in, fool. Свег. А, боже хна. Ну, поехали. What is this old motherfucker? When the hell is it? Relax, man. We ain't there yet. Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr. Right. Shut up. You can't stop me. Who can't? Whatever. Жесть, райдер, конечно, ряснутий. Це токсичне сяброўство. Увогуле, усе Карла використовують. І своє, і не своє. Чисто лох нейкі. О, ясно. Треба помалювати, коли буде час, магчимость. Let's storm the place. Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out. Yeah, I got it. Ninja style. Конечно, не. Come out, you old bastard. Shut up. He can't stop me, you buster, Carl. Okay, fool, in you go. I'll keep watch. Жесть. Осуджаю. Треба бути тихими. Угу. Ага. Ага, треба взяти скринку. Скринка номер... Ой, курва. Keep it coming, CJ. А, нельга крастися. А як? А, ось як.
Фух. Все, не 7. Tell y'all, he making a killing. Там, походу, можна больше скрасти, але... Авой. Угу. Жесть, геймплей. Я памятаю, што пасля можна будзе хата абкрадаць. Цікава, як шмат грошай гэта дае, таму што калі я гуляла, вядома, гэта ўвогуле не было прыярытэтам грошай, я маю на ўвазе ў гульні. Таму што кады. You a natural housebreaker, homie. Можна яшчэ паспрабаваць узяць, напэўна. Там, напэўна, бонусікі будуць нейкія. Ага. А не, халера з ім. Як за дужа працы, не пойду. Let's get up out of here. Узяли колькі трэба і пагналі. О, АП. Get in, fool. Готово. Ну, я ў пакой деда не хачу. Гэта... На што мне рызыкаваць? Я ўжо выканала мінімум. Чаго мне сраку рваць? Man, I give up the water if you give up being a buster. Hold it right there, homie. Buster? Forget it. Forget you, fool. One day, you gonna wish you hadn't pissed me off. Did I hear something? Sound like the buster complaining again. Man, this is... Get in, fool. А-а. Пані занятая. А курва. Куди? Ні. Ось тамака було, нібито. Ага. А як туди трапить? Ага. Ага. За графіці гроші не даюць, але я хочу іх замаляваць. Я гэта раблю для душы, а не за грошы. Краду дзеля грошай, малюю для душы. Мне здаецца, гэта так ці кідала, ці ну кшталту кайфалом, магчыма. Але, напэўна, кідала лепш. Всё, запаковала. Респект. You see, I told you, simple. Yeah, that was a real breeze. Say, CJ, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie. Всё. Колькі мне грошей за місію далі? Угу.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later. All right, Holmes. Just think about what I said. Найс. Мы атрымалі чыста рэспект. Зразумела. Грошай не заслужылі. Знік паветрыну. О, тут жа можна гуляць, не? Можна гуляць. Ей. Ей. Пудло. И танки, лучары. Не, ну. Трып вызвання. Режим. Ага, ось адсюль. Ага, не стояла внутри. Капздец, ну ты... Джей, чого ти? Ось гэта, напэўна, на геймпадзе нармальна гуляецца. На клавіатуры абсолютно тупо. Блин, ну ты гонишь? Ну ты, конечно, лох, Си-Джей. Ясно. Конец часу. Новый рекорд. Т1. Класс. Эту штуку, напевно, замалёвывать не треба. О, треба! Капздец. Я думала... Не халер себе. О, у нас еще +1. Найс. Иди справа. Ой, дякую. Мо по сюжэце мы не асабліва рухаемся, але вось гэтыя штукі замалёўваем нармальна. Амаль палова ўжо. Гэта адшмурэць які результат, я лічу. Гэта ўжо флекс. Што? Блин, вось як падумаць, я памятаю, што мне крышу зносіла, вось калі толькі запусцілі GTA, проста бегаць па ёй, чыста ганяць, як у гэтай пясочніцы, бессэнсоўна ганяць, там страляцца, ўсё такое. Я памятаю, у мяне рэальна мозг узарваўся, калі я даведалася, што тут ёй місія, аказваецца. Абсалютна выпадкова мы даведаліся пра гэта. А пасля выканання місіі адкрываецца ўсялякі яшчэ новы функцыянал. То бок вось крамы ўсялякія, спартоўні, ежу можна есці. Гэта неяк было абсалютна цалкам невідавочна для нас у дзяцінстве. Як вы, вось, напрыклад, даведаліся, што гэта ёй місіі? З тым перакладам
які быў, мне здаецца, у большасці з нас у дзяцінстве, гэта ж немагчыма рэальна даведацца, зразумець, што адбываецца. Так, ну пані няма ў хаце. Мы ёй надакучылі па ходзе. Варта бегчы далей. Сейвіць свае 40 тэгаў. Так, гэта моя была першая GTA. Я ведаю, што, ну, у часы майго дзяцінства насамрэч гулялі больш у Vice City. Вось, але на той момант, калі выйшла Vice City, у нас яшчэ не было кампухтара, і калі у нас з'явіўся кампухтар, гэта якраз ужо было пасля рэліза San Andreas, таму я гуляла ўжо ў San Andreas. А гэта твоя была першая ці не першая? Давайте яшчэ раз захаваюся, што няхай будзе. Мо на спатканне можна зганяць будзе. Не да райдара ж ісці. Не хочу. А ніякіх. Мне вось гэтых. Vice City. Ясно. Мы ўсе так гулялі. Не насамрэч самі. Я вось, дарэчы, запусціла... Так, трэба паслухаць, чаго яна хоча. О, танчыць. Окей. Танчыць, значыць, пані хоча танчыць, значыцца, едзем танчыць. Карацей, я вось запусціла «Прынца Персіі», ну вось гэта трылогію другую. І спачатку я не зразумела, чаму там гэта профілі ёсць. Ну, гэта мне здавалася абсалютна нармальным у дзяцінстве, што там у гульнях ёсць профілі. Во, і... Жесть. Кабета. А потым я зразумела. Ну, я вспомнила, што кампухтар гэта была не персанальная рэч. Гэта было тое, што было ва ўсёй сям'і. Таму і павінны былі быць і ў кампухтарным клубе гэтаксама. Ну, кшталту... Пра гэта былі гэтыя профілі. Так. Пэм-пэм-пэм. Вось за гэты гук забаняць Twitch. Кшталту гуку не будзе ў запісе. You've done this before. Those are some killer moves. Incredible. Checking you out, man. You're a pretty good dancer. Look at this guy. How does he do that? Not bad, not bad. See a shower in doo-doo? The city of the stars, moving, women, and cars. I smoke 'cause it gives me knowledge. Do it, baby, do it. What you got to say? Hey, you're a natural. What you got to say?
Nice moves, man. Best damn drug scene in here. Just love that nightclub. Ошибка! Ошибка за ідеальний танець. Бля, гэта было так потна, капздец. Я не на жыццё, а на смерць змагалася. Потому что я просто бачила, что я ачыўка, я хочу ачыўкі. Люблю ачыўкі, капздец, таму... О. Всё. Ажно руки успацелі, капздец. Цяпер я трэба хуценька да хаты завесці, каб яна яе не спаганіўся настрой. Валасы, ідзіце на вык. У мяне спатканне. Я танчыла бы богиня. Better treat me good, not like a rat. Uh-huh, yeah. You wanna have some coffee? Alright, let's have us some coffee. Драники без муки, цибули, со сметанкой. Давай, погнали! Нормально, нормально. Нормально. А что, не бы богиня? Посмажили разом бульбочку карацей. Ну вось гэта геймплей, конечно. Вось гэта выклік. Вось гэта адреналін. Нічога не было, мы просто реально кавки попили. По ходе кавусі смачной. Нічога такого. Просто поели драника. Что означает без муки? А, боже, я думала, драники про секс. Что означает без муки у информации про себя? Без муки драники. Так, ці мы яшчэ можем на спатканне? Не, ну блин, нормальный ён без муки. Гэта ўсё... Гэта ўсё стэрэатыпы. Дранікі могуць быць файныя без мукі. Нават сабе дуже файныя. Да не, гэта не той, каб затрымка я не адразу убачыла. Гэта... А, ты наконт эффекту. Боже мой. Пахнет. Не, я до райдеру. Я ось наконт... Жарты про затрымку. Ну, страшно гэта ў Польшчы. О, знову прийшли. Завжди всенде страж пекла єба на бенді. Головне, чоловік був без муки. Ну, або без цибулі. Loves this stuff, man. Anyway, there's a train gonna make an unscheduled stop just down the way. It's got a, how you say, little something on board for you, boy. Square business, man. О, запрошення на гарячу каву повинно давати плюс 10 до стосунків. Клас, треба поглядеть. Во, я згодна. Ну, кшталту, навіщо додавати муки, коли головне драніка – гэта бульба.
please. Crime has certainly gone up since you got back, kid. Гэта як тое самае, што даваць у салат з крабавымі гэтымі палачкамі рыс. Навошта ён там? Ён чыста там ляжыць, тусіць, чыліцца. Пан кіроўца. Потяг. Ну, кшталту хочаш салат з крабавымі палачкамі, рабі проста салат з крабавымі палачкамі. Вось гэты экстра-стэпс яны не трэба. Потяга не будзе, дарэчы. Хедхампер, быў ужо потяг. Ну, месца займае смак скрадае цалкам згодна. Бо гэта яшчэ адзін потяг, блядь, да вы гоніце. Ой, пайшлі вы ўсе нагы, о, боже мой, як же вы заябалі. Я так больш не магу. У мяне ўжо... Калі я бачу цягнік у гульні. Абараняць ад баласаў. Вось дзе моя... Як жа было б файна, калі б была базука спадарства. Калі б мы гулялі як нармальныя людзі з шчытамі, ну... А не як лахі нейкія, ну... Блин, ну меня амаль забили. Вечно ты у пучонку. Ну, я... Зара. Дайте. Зараз, ага, ясно. Яго абараняць трэба, ясно. Ой. Кабзда. Парады будуць. Якія гэтая місія? Я ябала. Кидать скрыни. Яму кидать скрыни. Блин, я тупанула. Блять. Пробачьте. Нечто я тупанула. Блять. Я думала, треба буде отстрелюваться, а у нас все нормально. Это нормально. Изи. Вайб справді не той, это правда. Я зараз еще отстрелю. Не хочу отстрелювати. Еще и мусоры. Бля, ну что за хуйня, ну. Мусоры зараз палят. Изи. Изи-пизи, лемон-сквизи. Минус сотка, правда. Я посижу. Я посиджу покулю зорочки. Дякую велике, до речі, за тлумачення, мені ж пану. Сплю уже. Що? Чого ти міргаєш? Лимонка? Хтось додає лимон у драніки? Чого? Ну, я ведаю, що у Польщі роблять драніки солодкі, але ну, про гэта ми в тваринстві навіть не розмовляємо. Я увогуле адмаўляюся прымаць факт існавання гэтага.
Нормально. Я обосралася перед гэтай місіяй, яна аказалася прасцей. homie, your stuff was tight. Yeah, you too, homie. LB's coming over to stash. Мне файна, што вось я не паміраю, і ў мяне захоўваецца зброя, рэальна з ёй значна прасцей. Okay, later then. For life, CJ. For life, you heard? Ага. А грошей больш не стала, таму што мы прасралі на пакрас. На афарбоўку. Ну, канешне. Во, абсерада гэта дранікі з лімонкай. Вось контент на абсераду. Ну шо, далей? Не ведаю. Що там у яго? О, до речі, з днем родної мови. Господарство. Hey, Rod! Low. Rod! Тих, хто у Білорусі, з днем родної мови. Yeah, CJ. Hey, CJ. Tell me why I didn't finish high school. Гэта занадто страшно для абсерады, так? This is the age of 10. No, that ain't it. Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors. No. Ось, калі вам цікава, як гэта выглядае на максімалках, давайте я вам покажу. Ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent До for речі, this в Білорусі shit, man. традиційна їжа – гэта гуркі з мёдом. Слухай, а гучыць? Цудоўна. Я не ела ніколі гуркі з мёдом. Oh, yeah. Who has more straps than anybody? Who has all the straps? Huh? A man with a lot of guns. Shit, I give up. The army, my nigga. The army. Let's go. Yeah. Go hit Get the that out my face, Go man. hit the You wet. don't fuck with Oh, that, come man. on, man. Come on. Buster. Але ў мяне проста грэецца больш кампухтар, калі яно на максімалках. Таму я, напэўна, не ведаю, паспрабуем мы, напэўна, адну місію прайсці, але я не буду шмат. Ўсё ж такі, у мяне не топавы кампухтар, і у мяне іншага няма. І грошай да іншага таксама у мяне няма. Таму яго трэба да яго асцярожна ставіцца, берагчы. Real dependable, unlike some of you motherfuckers. Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom. Don't matter how much shit the city throw at you. CJ, you gotta stick by your homies. Yeah, I guess. Doesn't stop. Head on over to the Starfish Resort and Casino in Las Venturas. You deserve this kind of fun. Water slides, shooting Штосьці... range, and the А, kids love the хацела сказаць, Giggle што Zone. штосьці нечаканае з мёдам ела, і ела сыр з мёдам, але гэта не тое, каб нешта нечаканае, але гэта кабздец як смачна. Сыр з мёдам. Сыр у мёдзе, кабздец. А ён пра салёныя агуркі з мёдам. Time is meaningless in the land of tomorrow. It's the Starfish Resort and Casino Hotel in Las Venturas. Mom can go all night on the one-armed bandits while the kids visit the Little Tykes pawn shop. How'd you do, Charisse? I busted myself and sold a kidney. That's my girl. Share the love with your Колькі разоў? money. And the Starfish Нас Resort and Casino is пачуваю. the best buffet in Las Venturas, featuring our world Ну, у мяне famous сёння bacon вось truck. таксама The паганае. Starfish Resort and Всё Casino. This тэхнічна. kind of fun should be Не illegal. тое, каб супер. Ну, слухайце, калі сыр салёны з мёдам топ, я не гэта, не буду здзіўляцца. National Guard Depot. Man, this shit look real serious. Are we up for this? It's National Guard. Дранікі з яблокавым джемом нормально, гучыць нормально. Grove Street OGs. Get in there and open the damn gate. Ага. Трэба страляць у пшалончнік, то бок пераключатель. You lost the will to live yet? А як, які... На браме які? А дзе гэты пераключальнік? Курва. Спаліў. Ну і що?
атрымліваецца. О, тароўкі. Мы павінны былі ціхарыць? Не, я не ведаю. Ужо позна. О, я веду пра бульбу фры з марожаным. Я ніколі не спрабавала, але ядуць жа бульбу са смятанкай. Ну, кшталту, чым гэта адрозніваецца? Ну, толькі тым, што салодкая, вядома, але... Так, а хто? Там кагосьці забіць трэба? А, пшалончнік. Пераключальнік. Блядь, гэта небяспечна, канешне. О. Блин, амаль што скончыліся. Трэба, напэўна, памяняць на пісталет. Райдер будзе прыкрываць... Сімулятар Руді, я зразумела. Да таго, як ён стаў фултайм стрімерам. Руді вось на такім катаўся, калі я не памыляюся. Ты прымаешся, не? Ты гоніш? Эй, а куды? Куды яшчэ? А. Угу. Угу. Страліна пачалася. О, а ніякага ціску, я зразумела. Блядь. Ла-ла. Я не умею працаваць пад ціскам. Гэта моя праблема вялізная. Я нават у рэзюмэ гэта не пішу, таму што гэта пиздёж будзе. Калі сітуацыя напружана, ўсё, у мяне мозг адключаецца. Я пачынаю чыста бегаць, крычаць. Мы ўсе памрэм. Гэта для мяне нармальная здаровая рэакцыя. Угу. Я еду, дурань. Еду. Дзе там гэты аутсайд? Гэта вось гэты аутсайд. Дзякуй, Райдер, што адбіваешся. Бо я, праўда... Яшчэ і дапамагаць табе я не дам рады. Боже, толькі я спадзяюся, што мне не прыйдзецца гэта перапраходзіць, бо я ўжо задзяўблася. Вось яны там яшчэ тут, блядь. Паходзі. Камон, да я еду. Калі ласка, я дуже прошу контрольную кропочку мне сюды. Дякую, Гуля, калі ласка. Я больше ни про что так не прошу.
Я не готова знову під тиском працювати. Damn, man, these idiots just don't give up. What's happening back there? These part-time soldiers got a chip on their shoulder. Nice rhymes, man. Hey, we real heavy. Toss some crate. Блядь. I throw a crate at 'em. Потім водичка, пробач. Я не готова зараз на водичку. Блін, не туди поїхала! Блін, сусіди, пробачте. Курва! I ain't rolling with you no more. It messed with your mind. Whatever you say, dude. Ain't no what's going on. And what that mean? I ain't listening to no more of your bullshit. Шипітеся, блін. You what, smooth? Знову не... You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie. What you could do if it gave you a hit first. I ain't Ехай, listening to you, Carl. есть дурень. Не! Блять. Я ебала. Ну що? Як справи? Дякую, гульня. Але ми у доволі ризикованому стані. О, блядь. Бля, мусор, коли ласка, дякую. Баласа, тільки не зараз. Молю, прошу. Сюди? Чи куди? That shit was tight. Блять. Man, that shit was shit. Man, you say you down for the homies, but all you do is complain. Дякую за водичку. Капздець, спочиваю Руді. Немагчимі умови. Де мої гроші? Я тут працюю. Би проклята. А гроші де? Нормально? Я не лечу, что нормально. Угу. Нечто на богатом. Что там за клип? No more of your bullshit. Шипитесь, блин. Знову не Шипитесь, Змястоуна. Не буду хлусить. Доволі змястоуна отрималася. Ой. Я кажу, у меня, коли починається праця любая під тиском, у меня мозг відключається, і він більше не може робити нічого асенсованого. Ну, мяу, карацей. Я ведаю, што стресс насамрэч так і працуе. Гэта круто, калі людзі ў стане рабіць нейкія класныя сэнсаваныя рэчы падчас стрэсу. Але ў мяне ўключаецца рэжым нам кабзда, паміраем. Всё зразумеў. Ну ты просто на вышэйшым узроўні, цябе і лацінка вышэйшага ўзроўню, і разуменне стрымераў гэтаксама. Ты
Таму і зразумеў. Добра, пойдзем праз той масток, бо там баласы, а у мяне не так шмат здароўя. У меня здароўе павысілася ці што? Гэта проста тое, што я бегаю? Ну, па ходзе. Я ось бегаю, у мяне моя трываласць павялічваецца. Нормально. Зразумеў. О, баласы прыйшлі. Б'юцца тут каля маёй жанчыны. Жэсць. Зусім ачмурэлі. Не, я да хаты. Мне захавацца трэба, не хачу памерці, бо калі я памру, я згублю ўсю сваю зброю, а мне яна падабаецца. Всё, чылім, бежим адпачываць. Самое жорсткае, тому што я ведаю, што гэта самая простая місія ў гульні. Я вось зараз паміраю настолькі. А гэта ж самы пачатак, гэта самы чыл, літаральна. Я памятаю ў дзяцінстве, што так, я гэта ўсё не магла сама прайсці без дапамогі, але я памятаю, што гэта самы чыл. Вось пасля ўжо не так лямпава і класна. Вось місія ў Лос-Сантасе яшчэ больш-менш. А. This is great. Капзец. Задоволення. А, у нас все, у нас з'явився метр того, наколькі я задоволена. Мабуть, яно і ранее було, я просто не зауважала. Бусь, бусь, бусь. А, ясно, рано. Ні. А яна не з нами? Яна не хоче? Бля, пиздец. Мы все просрали. Мы все... Курва. Не. Так. А що це було? Будемо скамить. Місія з техніком? Ну, яна оказалась не настолько складаною. Я уже пройшла. Это отрымливается все. Я перемогла. Можно далі не гулять. Чому за її не дають ачивку додатковую? Ага. Коли яна настолько складана. Так, пані. Так, треба... А, треба ганять. Ага. Ну, постреляться, да постреляться. Погнали. Жесть ты, конечно. Мара гангстера. Ну, уночі стрелять, конечно, ну, файно придумала. О, не ну. О, баласы. Не? О, давай, стреляй по баласам давай, я бош по баласам.
It's time to get into me. I mean it to you, babe. SWV in the house. Ой, I see you, girl. Go ahead now. пробили нам что? Поло. Холера, реально пробили. Take me home, lover man. I ain't just some hood rat, CJ. Keep talking. А. Бля. Ну гэта не просто, конечно, зараз. Блять. Только головне, чтоб машина зараз не загорелася. Не-не-не-не. Better treat me good, not like a rat. This is so interesting. I'm just going. You wanna have some coffee? Got a rat, bitch. All right, let's have us some coffee. I ain't scared of you. П'ємо каву. Смачно, гарячу. І нічого більше. Я зараз баласа дадуть мені пиздов. Моя жінчина їх розбестила. Грошики, добре. Так, пробуємо. Грошики треба забрати. Тепер можна бігти. То у нас проблемы. Миссия с самолетами. О, водичка, дякую за водичку, да. Зараз. Did somebody just say milkshake? Где на аэродром треба заехать? Ага, я веду таки. Веду. Яшчэ на гэтым, на знішчальніку жорсткія місіі, там ввогуле без хісаяма рэальна немагчыма. Во яна з радарам. Угу. Пиздец. Ну гэта трэці горад там. Ой. Добра, напэўна, апошняй місіі трэба ісці спаць, бо ўжо позна. І у вас, і ў мяне. А, водичка. Напэўна, было б варта прайсці місію світ, але я не хачу вось гэты бойкі банд пачынаць, не гледзячы на тое, што гэта крута, каб была магчымасць купляць сабе зброю, але гэта духата. Напэўна, пагонім да Углока. Як там яго? Карацей, да гэтага рэпера. Давайте паглядзім, дарэчы, статыстыкі. Статыстыка. Што у нас там з дзяўчынай? Палова? Нормально ідзем. Я ж дзяўчынка, а даешся як калі нешта на у сэнсе лаюся, так і што у мяне гэка няма, гэта значыцца я лаяцца не магу ці што, яшчэ як магу, божна. Мне адсутнасць гэка не мешае, не перашкаджае. Ой, добраноч, штодзі, салодкіх сненняў і Эрыкі, гэтаксама, калі яна побач з табой. Усім спунічкаў. Ой, ідзіце вы. О, кветки нам спотребятся. О, и маляваночка. Вовач. Ну, калі ты ідзеш спадзькі, то добраноч. Калі не ідзеш, то не добраноч.
О, 43 уже. Бачите? Моц просто. А. А ніводного гайду. 43 знайшла сама. Без батькових кредитів. У дорослому зрості їх ніяк прості знаходять, тому що так кшталту ти розумієш логіку. Ну ось кшталту. Я просто про те, що я вже нагуляла шмат гульні у житті, я ведаю логіку, по якої геймдизайнери ховають колекційні предмети. Нормальні геймдизайнери, то бок файні. Як гэта павінна працаваць, і таму знаходзяцца яны значна прасцей. У дзяцінстве вось хто б ведаў, што для гульняў трэба ўсё адно нейкі яшчэ навык такі развіваць. І гэта як начытанасць у кніжках, калі ты ці там нагледжанасць у фільмах, калі там шмат паглядзеў, то ты там тропы нейкія заўважаеш і прыёмы, і гэта трошкі, ну, дадае новы ўзровень, некаторыя рэчы прасцейшыя становяцца, вось гэта таксама ў гульнях. Классная тема. Главное, как меня зараз не забили, потому что я вось и кветочки знайшла, и... И шо? Миссия. Ага, ну почакаємо, давайте. Поїмо. Ням-ням-ням-ням-ням. Добре, салатики мы наелись, давайте нормально ляснем. Вялізны бургер з мясом. Вось завтра як поем. Ну, не бургер з мясом. Можна будзе поесть завтра. Файна будзе. А що тут його? Нічого нема. Нічого не взять. Ну, добре. Hey, excuse me. Local around here? What? Who? You want friends with that? Loke. Is he available for communication? Who? Loke? Man. Oh, you mean Jeffrey. Yeah, our appliance technician called in sick, so Jeff, Loke, he got promoted. Все, його повишення. So, he's out back cleaning the fryer. Повышение, он мые фритюр. Найс. Ну, лепш, чим гэты сортир. Hey, what up, Loke? Сральничек. What's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust. So you happy now, homie? Happy? Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get a deal for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down. And that CPO, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man. He cribbing my style for real. Heavy? Man, he 5'3". But that fool's strong. Man, we gotta take him out. Їм треба менеджера розвалити. No way. I told you, I'm an artist, a communicator, and nobody can even hear my message. He going around telling everybody I'm whack. Well, he obviously ain't heard your new shit. That shit is outrageous. That's what I'm talking about, man. Down with a frown, on the tail, a sad clown. All right, so what you want me to do? Боже, гна. Які ж крипові анімації. Kill him? З гэтымі Why I mean, Dana? Listen, he gonna be attending some award ceremony.
and that's the only time he leaves dog's side. Это файно, что мы опранули окуляры. Потому что... Ага, нам треба кур'єра знайти до вечора. Ой. Знову гэты ціск. Ой. Ой, хтосьці новы? Хтосьці новы завітаў, ці што? Чомусь у меня не показывается ник, але, коточка, вітаю у каціным клубе. Сподіваюся, тобі тут сподобається. Вядома, патрэбная рэч будзе ў апошняй шуфлядцы, тому трэба гнаць. А дзе? А вось. Не твоє? Мне треба... А. Ну, ми догнали. А, сесть треба, боже. Ну, я села. Треба його починити, окей. Знову гроші марнувати. Ух, люблю. У мене ж так шмат грошей. Треба ехать вельми повольно. И не побить машину. Фуф. Куда? Ага, нормально. Фуф. Яшчэ і запаркавацца. Вы што? Людцы? Да нельга так. О! Ось так можна. Неяк. Уф. Hey, what kept you? Come on, we need to go and pick up the bus. Congratulations on your award. You must be thrilled. Yeah. I like to thank my fans, my mama, and my dealer. Hold position in the middle of the motorcade until we get to the award show. Stick close and let's roll. Ну, едем. Keep frosty, guys. Hey, man, take me back to Dog's Mansion. Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean. Вось навошта було казати? Можна було не паліться, дурень ти. Можна хоча б було частку дороги нормально проїхати.
Блін, я пам'ятаю гэту місію, капздец. Who the fuck are you? Where's my usual driver? Unlock this fucking door. I can't fucking swim, you fucking psycho. Ah, so I've heard. What you want, fool? Money? I got bitches. Loads of fine bitches. Ну... They'll do anything you want. You want a record contract? Man, I can make any fool a superstar. I know people in this town. Half of them. Shut up! Жесть. Не, ну я, конечно, пофлексить, але гэта жесть. Осуждаю такие методы вырашэння праблем. Всё. Ну, я бачу, што ў яго тут знову місія, але я спачатку люблю захоўвацца. Тут ёсць аўтасейв, але лепш захавацца, вядома. Чаму нам ніхто не дае грошы за місіі? Увогуле ніхто, усе нейкія лахі. Нам толькі адзін світ даваў грошы, мне здаецца. Адзін нармальны чалавек на ўсіх. Я ведаю, што дзесьці тут гэтая устрыца ці штосьці такое, але я не памятаю, як трэба, як тут плаваць, таму не хачу гэтым займацца. Ну, ввогуле, рэальна, Карл ляснуты. Сябра папрасіў, забікалі ласка вось гэтага чаліка, таму што я хачу вось музычную кар'еру. Нармальная рэакцыя гэта ты, блядь, ляснуты. Пішы нармальныя тэксты, я не ведаю. Накапі грошы. Давай мы, там, не ведаю, з браткамі дапаможам табе скінуцца там на студыю, запісаць трек, я не ведаю. Я ўпэўненая, іншыя варыянты, якія не пра забойства. Пиздец. Просто капздец. Навучыць плаваць. Дабрыня. О, яшчэ кветачкі. І кветачкі. Сімулятар спатканняў. Зараз бы яшчэ знайсці гэта закінутую машыну, бо не хачу нікога браць, выкідаць з машыны, неяк гэта не ок. Ну, кшталту, ну, дакладна, варыянты. Гэта не тое, каб гэта адзіны магчымы спосаб вырашэння праблемы. Блядь, не, курва, блядь. Мне яшчэ заб'юсь, калі зараз, ну гэта будзе він. Ну тады трэба красці машыну, напэўна, і бегчы адсюль да халеры, пакуль мяне баласы не замачылі. Прабач, пані. Я занадта сыкую. Не хочу ничего гублять. Вось цяжка без грошай, адзін толькі сейф-поінт на ўвесь горад. Што гэта такое? Гэта несур'ёзна абсалютна. Яшчэ гоняцца за мной. Бля, хто? Блядь, пиздец. Што адбываецца, курва? Я просто хочу до хаты.
Ну, карацей, што Карл, што ягоныя сябрукі, я разумею, канечне, што гэта крымінальны раён, крымінальная тусоўка і ўсё такое, але гэта, ну, тупажах. Усе праблемы вырашаць праз крымінал нейкі, ну... Гэта ўвогуле не круто. Добра, аказалось, што гэта апошняя місія, але я хачу яшчэ схадзіць на спатканнічка і хачу схадзіць на апошнюю, напэўна, гэтую місію гэтага Глока. Тому што, мне здаецца, там ягоная ветка скончыцца. Таму давайте паспрабуем. Там братава машына. Апошняя місія. Ну, мам, ну правда, апошняя. Я спать иди. Ну все. Завтра в школу. Я памятаю. А, яна на працы. Ясно. А ніякага спаткання. Ну туди на місію. Ладно. Знову квіточки. Мені здавалося на клубі ЙОТ, але я можу помилятися. Мені здається, що я не... Во! Ну! Ага! Бабка пам'ятає, як гулять у гэта. Бабуся яшчэ можа, яшчэ... Ого-го. Яшчэ не зусім. Мне просто падавалася, гэта адзін з першых тэгаў, якія мы замалёўвалі. Звычайна, таму я здзівілася, што я праязджала, ну, побач ля гэтага клубу і не заўважала тэг, а вось трэба проста было зазірнуць трошкі. Найс. Прабач. Ну, 44. Без гайдаў. Я лічу, што моц. Насамрэч, ну, кшталту, калі падумаць, гэта значыцца, што яны сапраўды файна ўсё выставілі, таму што гэта знаходзіцца, гэта рэальна знаходзіцца інтуітыўна больш-менш. Ну, ці проста я такая ляснутая, але іх можна заўважыць. Яны даволі часта ля дарог менавіта. Гэта я ўжо заўважыла ля шашы нейкае. То бок гэта можна, іх можна ўбачыць, калі ты праязджаеш побач. Падчас місіі ці проста падчас даследавання. Але яны вось на кропках каля місіі даволі часта знаходзяцца, карацей, нармальна яны стаяць. Ну шо ты? Hey, fuck you, man! And I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch!
Ведаю, што ў наступным горадзе трэба калекцыянаваць самародныя фотаздымкі. Ведаю, што трэба рабіць фотаздымкі. Але я не памятаю, як увогуле разумець, што там трэба рабіць. Пра фотаздымкі я памятаю. Але фотаздымкі гэта не такія, разумееш, гештальт. Real fly girls, you know what I'm saying? The ones in the bikinis and shit in the videos. That's what I'm talking about. I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families, like Moses, only keeping it real. You said it. You know what I'm saying? Жесть, Іван кринж. Ага, нам трэба на імпрэзу, а потым на гэтай імпрэзе залавіць собі новыя чухі. Каб я ведала, што гэта значыць? Трэба машыну новую, ці што? Што гэта значыць? Ці перапрануцца? Ля, ну... А можна па-беларуску? Гэта лепш, чым пракляты пераклад расейскі з дзяцінства, але ўсё адно даволі складана, шчыра кажучы. Ну і ўсё, і машыну мою скралі. Напэўна, ўжо варта ісці да хаты і спаць як у гульні, і так і у жыцці. Што там, дзе гэта ягоная місія? Ага, у хаце. Ну мы і місію выканаем. То бок гэта у хаце, на хаце у світа. Бок шалодзенькага. Але ён нам сказаў, прывядзі паненак. У мяне ўжо ёсць паненка, навошта мне яшчэ паненкі? Думала, у нас каханне, друг, пачуцці. Баласы, курва. Задзюблі. Той выпадковы чалік, які кожны раз пры страляніны сідае на кулічкі, зачыняе вушы рукавіну. Чаму не? Нармальная рэакцыя. Страшна ж. Я, дарэчы, нават не ведаю, як сябе мусіць чалавек паводзіць у такой сітуацыі. Напэўна, ёсць нейкія правілы бяспекі. Ну, кшталту, калі страляніна нейкая адбываецца. Памятаю, насамрэч я чытала, што мусіць чалавек рабіць у такой сітуацыі, але я забылася. Я памятаю, што вось гэта ілюзія, што ўнутры нешта ёсць, яе дакладна не было раней. На падлогу класціся, окей. Добра, дзякуй вялікі. Ніколі не ведаеш, калі спатрэбіцца. Ну, кшталту, я спадзяюся, што мне ніколі гэтыя веды не спатрэбяцца, вядома.
Ля, ну трэба крацей машыну дзесьці браць. Я ўжо не магу пешшу. Гэтая гульня, яна не прызначаная да таго, каб пешшу столькі хадзіць. Ля. Hey, CJ, what up, G? Hey, Lo. This party is jumping. We got a gang of crazy ass bitches in the house. Ужо трэба You там coming быць. over, homie? I don't know, man. I had some plans tonight. But we had Yeah. a big disaster. I won't be rapping. My mic's broken. Ah, okay. I'm gonna come over right now then. Добре, ну карацей мы не можем лівануць. Що? My third husband was a brave man. That was the song he was singing when he went swimming in the lake, carrying a big old weight around his neck. Ой, дякую за водичку, Зара. So I can get on with birthing this heifer. You ever stick your entire arm up a cow? Come on, girl, push! All my exes live in Texas. And Texas is a Добре, спаткання потым. Зараз знову нейкая херата адбываецца ў нашага чаліка. Ну, гэта ягоная хата. Ён рэальна наш сусед. Кеп. Ну, бяжым. Так, так, дакладна на 2. Mic broke. Hey, what's up, homie? What's up, Rod? See all the homies in the back, man, away from this whack music. Man, I'm here. Ну. Damn, man, his lyrics is horrible. That dude needs some work, man. Hell shit. What up, fellas? Hey, what's up with you, baby? So you back on the block, huh? Hell yeah. You a real killer, huh? What he done that I ain't, huh? Stall him out, Hey, nigga. relax, man. Hey, a baller's posse's about to run up. They're headed up here right now. Looks like we backed them ballers against the wall, huh? Hey, CJ, strap up. Scroll Street. I'll go get smoke and some Grove boys. Okay, get some cars, block the road. Rest of y'all get heated. Страляніна. У меня, напэўна, гэтая куль не хопіць на страляніну нормально. Ах, кады мае кады. З імі было б так проста. О. О, нормально. Добре. Два. Всё, я вспомнила. Как стрелять, нечто забылася на стрессе. Все? Ще, бридж гэта. Памятаю, будзе такі кейс. Пакуль яшчэ цэлы. Да. Жесть. А шо вас так шмат? Понаехали. Баласы гэтыя. Это наш район. А ну, гэта здрыснули. Блять. О, меня зараз забьют. Так. Зброя, зброя. А где? А вот зброя. Ля. Нейкая павінна быць стратка па ходзе на тое, каб нармальна хавацца ад іх і адбівацца па-чалавецку.
Блін, слухайте, у мяне амаль здоров'я не засталося, капздец. Трэба неяк... Ну, карацей, кажу, стресс, калі у мяне стресс, я туплю. Я таму гуляю у гульні на найпрасцейшым узроўні складанасці, таму што я тады хаця б асалоду атрымліваю. І ў мяне атрымліваецца штосьці зрабіць. Іначай гэта тупа немагчыма, таму што ну не ўмею я нармальна у стрэсе працаваць. Блядь. Курва! Хісаям мой хісаям, а магла б зараз усіх забіць хуценька. Зенітачкай нейкае. І бронік у мяне быў бы. Все было просто и топово. Carl, cover the alleyway. What you doing? Не чапай мяне! Бахайнд, стреляю, блядь. Куды ты стреляешь вверх, урань? Тупый. А! Скончились от... Вы гоните, блядь. А! Я до хаты. Мне павінна імець, цяпер трэба дарослы, які гэта за мяне пройдзе, пакуль я не пачну флейміць. Я придумала, што трэба рабіць. А што, у сэнсе, тут няма высокай гэтай, каб сама наводзілася камера? Я хочу так прасцей. Бля, ну яшчэ чаліка нашего забіў. Ну яшчэ горш атрымалася па ходзе.
Я кажу, гэта быў апошні раз да таго, як я пачну флейміць, блядь. Заябалі. Behind us, CJ, behind us! Блять! Я не могу. Ён, блядь, стреляя уверх. Нахуя ты стреляешь уверх, или я целюсь на другой бок? Сука! Я выключаю микрофон. Да ну нахуй. Я зараз буду лаяться. So I say, hey, looga, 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 please go away, looga, looga, looga. Hey, hey, I don't know what to do, I don't know what to say. So I say, hey, looga, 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 please go away, looga, looga, looga. Hey, hey. Нахуй эту миссию, я не буду ее проходить. Все. Не сегодня. Не сегодня. В пизду. Я занадта стамілася, каб яшчэ нейкая галімая гульня мне псавала настрой. Всё. Нахуй. Вогуле, я забираю свои слова со зворотом наконт дарослай. Я просто попрошу Краша, каб ён за мяне прайшоў. Всё. Ці хтосьці някай дарослы класны пройдзе гэтую місію, я заебалася. Не сёння дакладна. Магчыма, реально, у меня няма настрою сосать хуй, смактать. Я стамілася на працы, у мяне перазапускаўся стрым. Яшчэ у гульні смактаць не хачу. Не цікава мне гэта. Пойду, напэўна, спаць. Хаця хочется зрабіць нешта файнае, каб не абасраць настрой сабе і вам. Зараз. Я уже не буду мялкать, я не хочу. Короче. Прабачьте, человек, что выдаткаваў на гэта лапки, я занадта злая зараз. Я ябала. Ой, идите нахуй. Кончилась музыка. Прабачьте за флейм, але я адчувала, што вось яшчэ один раз я просру, і я ўжо ўсё, маё... Мне больш не хочется. Таму... Такое.
варта гэта паважаць свае межы, калі я адчуваю, што яны ўжо блізка да парушэння, я не зрабіла гэтага. І гэта праблема. Трэба наступным разам, калі я буду адчуваць, што мяне заябло, проста пераставаць спрабаваць. Звычайна мне гэта дапамагае. Нармальная стратка. Усё ненармальна. Я нібыта вось гэты ляснутыя доцеры. Сорамна пиздец, шчыра кажучы. І гэта дакладна не тыя, не тое, якое хочацца выглядаць на стрыме, але напэўна, я сябе буду апраўдаваць тым, што я стамілася, і ўвогуле я збіралася стрыміць гадзіну, а я ўжо стрымлю 3 ці колькі. І насамрэч ужо варта пайсці спаць. А я замест гэтага гуляю далей, ужо жудасна стомленая, просто таму што ад GTA вельмі цяжка адарвацца. Всё, вінаватыя GTA, ўсё вінаватыя рокстары. Загазлайціла, карацей. Так. Ну ўсё, трошки пакатаюся, супакоіцца. Нічога файнага, хутчэй за ўсё, мы зараз не ўбачым. Ну вось рэальна, вось нават калі я адчувала, што ўсё ўжо апошняя місія, трэба было ісці, не выёжвацца, а ісці спаць. Не, трэба было застацца гуляць. Ра. Такое. Ну добра, хаця б тэхі намалявалі. Не дарма змарнавала час зараз. О, ну спатканне. Спадзяюся, хаця б спатканне нармальна будзе. Ну шо, пані? Hey, lady. Let's go out driving. Okay, let's go. Around here. Ага. Ганять. Last night, I crapped in my bed and pissed in the closet. Hey, it's happy hour somewhere. Lager brings out. We should blast on some food since we're here. If you want to, I'm down. This time, some of it's true. Who are we kidding? Страляніна, так страляніна. Oh, why? So you can understand. Пробач. Dire warning from America's gun manufacturers. Arm yourself or die. And the Louisiana Purchase. Beads for women. Plus, wallpaper. Something big is happening in home furnishings. Don't. Let's go blast on some fools. Sure, Denise, we can hit shit up. Ну так чого ти ні по кому не стріляєш? Я тобі що, забороняю? This is so interesting. I'm just gonna listen. That story was very interesting. So, I rode with San Fierro Police Detective Turk Martin, who was assigned to curtail illegal street racing activities in the countryside surrounding Los Santos and San Fierro. You know what's really cool? You have to chase these slime balls. Let's go dump us some busters. Come on. Let's do it. So cool. You get to eat while you work? Who's that? Hey, Во, Балас, стреляй. oh, shoot out your tires. Стреляй. My crib. Take me away from all this. Keep talking. Okay. In foreign news, a heavily discredited former dictator in Latin America is claiming a Що? U.S. government agency. Хоча б нешта файне наприкінці. Хочу на каву, погнали. У себе у дитинстві увогуле було не написано, що треба щось натискати.
for a mess. О, все. Late with the UCC addendum after we lost the 8th Circuit paperwork the first time around. Jeez, don't make me really get out my feet. They play hard, and they work hard. Really hard. Catching Thursdays on Weasel. Catches you. Капздец, я не ведаю, як гэтую місію буду праходзіць, шчыра кажучы. Гэта капздец рэальна. Ну як без кадоў? Я хачу знайсці мод, каб можна было выкарыстоўваць кады. Гэта ўсё файна, канешне, гуляць як след, але нешта складана занадта для мяне, я ўжо не магу. Я хачу быць бессмяротнай, класнай і дапамагчы. Блін, я ўжо адчуваю сябе дефітэт, я ўжо прызнала сваю гэту паразу, што ўсё, я пайду ненавідзець сябе недзе ў вугле. Вось. Ну, калі ты хочаш дапамагчы, то можаш дапамагчы. Кады яны працуюць, але тады ачывак не будзе. А ты ведаеш, як я люблю ачыўкі, таму гэта, канешне, істотная праблема. Мне цікава, ці ёсць моды, ці трэнеры нейкія, я не ведаю, проста якія штосьці робяць, кшталту чит-энджынам, мабыць, паказытаць гульню. Бо гэта не справа, я не ўмею яе гуляць без кадоў. Гэта капздец. Гэта ненатуральна. Всё. Ну, карацей, калі ты не хочаш зараз гуляць, не дуже хочацца, то я зразумею, пайду спаць. Тым больш, што, мне здаецца, ўжо ўсе ў чаце, хто яшчэ застаўся пасля моманту маёй паразы, слабасці і флеймаў, то тыя людзі таксама ўжо не варта ісці спаць. А што? А дзе? Всё? Прыйшла вялізная котка дапамагаць? Ну, давай. Давай спачатку, мне там трэба, каб распачаць гэтую місію. Бля, там, карацей, калі ты дапамагаеш гэтаму лашку рэперу, там апошняя місія, калі на вас нападаюць, так, вось у хаце спачатку пачынаецца крынжовы ручняк, а потым нападаюць балас і, бля, яны мяне забываюць, я не магу. Во. Окей. Пізда. Па-беларускі пізда будзе гэта мой геймплей, гэта San Andreas. Ну давай, я тады спачатку возьму гэтую квест, там трэба зганяць туды-сюды. Яшчэ разок. Ну, карацей, я ўжо, як бачыце, я не ў стане маральна, я ўжо ў стане толькі забіць каго-нибудь. А потым я табе дам навушнікі, ты будзеш вялізнай. Ну, насамрэч похва, але можна і пізда. Дазваляю. Добра, едзем. Так, мне вось цікава, я захавалася тое, што я замалявала тут? Гэта не захавалася. Добра. Хвіліночку. Ты не ставила мод, каб замалёўваць лідлом? Не. Мне здаецца, тут, калі моды ставяць, то таксама, карацей, гэта лічыцца за чты, але я не ведаю. Гэта... Ну, карацей, у тебе зараз менш здароўя будзе. Але можна будзе паесці нормально. Не турбуйся. Всё, едзем. Зараз. Магчыма, гэта таксама адыгрывала ролю. Так. Цяпер яна, слухай, магчыма, я вот не подумала про гэта, магчыма, фэпасы таксама мне
перашкаджалі, але там ёсць праблема, просто ён калі страляе, ён часам пачынае страляць уверх, калі там камеру павярнуў, і гэта просто капздец перашкаджае. Кшталту ты губляеш вось флоу. Прабач за мой французскі. Мой французску просто вось гэты момант губляеш, і ўжо ўсё. І знову трэба цэліцца, і ўсё такое, карацей, гаўно. Так нельга ў шутанах. Ну, гэта не шутан, гэта сэндбокс, але шутанга таксама. Вельмі паганае кіраванне. Кіраванне. А гэта сімулятор. Нават не ведаю. Мабыць, арыгінальная версія нават лепей выглядае. Вядома, она выглядае лепш. Таму што, ну проста глядзі, тут некаторыя мадэлькі, яны не зусім заапскейленыя. І глядзі, як яны ўсрата выглядаюць. Яны выглядаюць... А яны выглядаюць нереалістычна. Будынкі выглядаюць реалістычна, таму што яны... Ім нармальна быць такімі вось... чатырохкутнікамі. Яно выглядае ўсё як... Як будто і проста... Нібыта і? Хутчэй за ўсё такі рабілі. І он проста заапскейліўся. І якісь рішейт. Так ёсць. Чыста накідалі модзікаў наверх і прадаюць божухна, за якія грошы просто жесть. Так, можна скіпаць так. Давай я паем. А ты фул хп. А, я фул? Так, всё. Тады трымай машынку, мабыць, заадно трошкі з кіраваннем. Вось. Успомніш, як што. Я гэтаксама не гуляла. Я табе адразу скажу, ніхто не гуляў яе без чутоў. Я табе, 100% думаю, у чаце дакладна ніхто без чутоў не гуляў. Я не гуляла, таму гэта немагчыма. Гэта, узровень складанасці супер-мега-хардкор. Гэта Dark Souls сран, таму што я прызвычаілася, што ўсе ходзяць бы клоуны, бы блазні. Карл жырдзяй, у яго 3 наборы зброі, гэта вось заплечнікі, я просто багіня. А тут такое, добра, сядай. Я не магу набыць новую зброю, я яшчэ квест не выканала. Добра. Давай, всё, теперь ты стример. Ты стример. Так, я стример. Ты стример. Только... Я могу тебе водичку принести. Hello, стрим. Теперь гэта богема. Так, сёння я ваша богема. З гэтым асвятленнем просто выглядаю як Райан Гослинг. Так, а я нават не ведаю, куды мне ехаць. Зараз мы трошки кое-што поправим. Не, только не сенса, не. Сорки, так. Заводство, як для меня. А куда ехать? Окей. А, цяпер піша радыё над мінімапом. Карта. Кіраванне таксама змянілася. Так? А што змянілася? Наприклад, праца пачинається, робота на Яка праця? Ну, коли, наприклад, ти ось працівником Так, по-зерски. Мега по-зерски. Я сьогодні богема. Так. А як відкрити мені карту? Во, ось так. Ага. Лідзі. Гэта настолькі богема, што ружовенька все. Я боюсь, что я могу свалиться. И так потно. Так. Ой-ой. Я уж
уже привык к управлению киберпанком. Так, керованию киберпанком. Ну, хз. Не ведаю. Ага, треба почекати ще. Ну, почекай, можеш до хати сходити. Поспать? Ну, заховайся заодно. Зараз. А це побач, літерально ось. Так, ведаю. Хотів поглядеть, если есть... Ні, нема. Крами зі зброї нема. Окей, тільки татушки можна. Так. Я там А то... Як там мало патронів, ну, набоїв. Там дадуть зброю на місії. Окей. Так. Заховуйся. А ці можна спринтувати? Ці ні? Можна. Так? На shift. На shift? Угу. Пустое. Нічого не зміняється. Так, змінили за лето. А, это з того, що я вдома був. Добре, то поспим. І пойдем на працю. А, уже, як сохранився, то прийшло. Так, там 8 годин час. скипається. Окей. Тут переопрануться. А тебе можно поспать, Нет. скипануть? Нет, это не киберпанк. Ну, блин. Не бери фотик, не треба. Что, мне еще 2 години погулять? И еще раз Не сохраниться? веду, 2 хвилини реального часу можеш просто почекати, не веду. Ай. Дать мне бучку. Не, мы будем... Ось так. Будем робить дела. Все. Я тебе... Ой, слухай, я тебе пивка дам, коли ти для мене пройдеш. Обіцяю пивка. Все, чатик чули? Коли Краш проводить эту миссию, я дам ему пивку. I don't know, man. I had some plans tonight. But we had a big disaster. I won't be rapping. My mic's broken. Ah, okay. I'm gonna come over right now then. Ты гуляешь с проводной? А, я нам Мышкой? не заразилась. Я могу. Чекай. О. Хвилинку. Троху лагать стало. Чи не? Не ведаю. Был маленький пролог. Окей. Ну шо, поехали. Какая лицевая анимация. Damn, man, this lyrics is horrible. That dude needs some work, man. Hell shit. What up, fellas? Hey, what's up with you, baby? So you back on the block, huh? Hell yeah. You a real killer, huh? What he done Вот это tonight, huh? выглядит. Start him out, nigga. Relax, man. Нет, чего перший раз? Я ж проходил это. Ну, на стриме так. Looks like we backed them ballers against the wall, huh? Hey, CJ, strap up. It's Grove Street. Гроув-стрит. Почему Гроув было с едной О? А, это на польской. Окей. Гроув-стрит. На мові фактів. Добре. Фактов так фактов. Так, недалеко мы отъехали. А, мы просто... Да, мы будем обороняться. Обороняться, так, пам'ятаю, вижу. О, за Сіробронська. А! Так. Треба натискать? У мой час не треба было ничего натискать. Да стреляй ты уже, ёпта. Да харе. Перекручиваться. Так, окей. Так. Живем. А! Окей, живем. А, я почти в full хп. Покуль что. Окей. Зараз почнется сразу. Я нарисую. Стреляйте, олухи, ёпта. Тебе норм?
Ай-яй. Да бяжи ты, ёпта. Так, управление змянілася в горшую сторону. А курва, чего у вас так много? Живем. Man, I ain't never seen a ball roll that deep before. Yeah, they heard Carl Johnson was running with his Easy brother. boy. Yeah, for sure. Come on, let's get back to the party. Shit, man. Once Lowe got off the mic, then the party got started. Усё? Чисто Пикачу Фейс Сенсі з першої спроби, блядь. Капздец. Я... Курва, куда ты залезаешь? Насамрэч я на апошнім памірала, у меня не атрымлівалася. Ну, Треба было присаживаться. Ты... И всё. Я сідала с прокатами, блядь. Ну, как говорится, skill issue. О, пиво! Я заработал пиво, точно. Кайф. Я еще и пиво заработал. Ай-яй, кайф. Захватил стрим, захватил пивка. Ну, супер. Что еще тебе пройти? Ты уже... Далее уже сама справишься. Так, можешь идти спать, я буду стрим далее вести. Потом проснешься и... Пиво, як що, не алко. До 11. Что это за... Это лоурайдеры. Машины. У гаражі є машина, яка може стріляти. Так, а чи можна стріляти з машини? Можна. Я не веду як. Зрозумів. Все, пише чатик усю гульню. Усю гульню? Все, сотка. Проходження сотка. Так. Пойдем еще CV. О, это гонка, да. Гонка? О, ага. Красный гонка. Так. Это Hey, можно. CJ, Я you пойду made it. прибираю. Давай. Hey, Carl. Все. Теперь это мой Right, стрим. man. That's no Karucha. You sure you want to risk that, baby? Yeah, I'm sure. How much they talking about? It's our cash, your pink slip in the pot. Con Sanfose. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota. Okay, for sure, I'm down. Hey, watch us, CJ. These boys don't like to lose. Hey, Yeah, well, me either. follow me to the race, dude. Давай, погнали! Погнали. Будем гонять. А, это еще не гонка сама. Только старт. Да поехали на базар. О, сколько гачи. О, зараз я покажу класс. Кто тут Dungeon Master? Да едь ты. Все. Выехал с гонки. Другие так само. Третий поехал. Как можно было еще стрелять, то я бы вообще не забыл. Ой-ой-ой, подлагало. Остался в поворот трохи. Давай, погнали! Гнали! Да. Кстати, мне телефон. Упс. Минты еще. Будут принимать участие в гонке.
Не, это последний пункт. Стой. Все столбы споймал. Все. Так и сиди там. Так, ну спробуем яшчэ раз. Зараз все пойдет. Зараз на першее место одразу. Полячу. Залячу. Цезарь наш друг. Его трудно чупать не буду. Калі что-то я выбачаюсь за мой дрэнны беларускі. Але які ёсць. Первое место захоплено. Идем далее. Оторвался просто. Собака. Что ты выехал так передо мной? This is the martial law show, and if you're working quit, you know what I say. The higher the monkey climb, the more exposed, man. It's a rubber dub in its fullest. Нормально, что выиграли. Главное ни во что не впечататься наприконцы. Нормально. Живем. Изи пиша. Так. Шли гидравлику. Будем кататься. Сапер, як лоурайдер. Красиво. Так, что там яшчэ за квесты у нас есть? Не ведаю, что такое S, але поедем туда. Пробовал прочитать чатик, але я дрэнна вижу. Але вижу, что написал станорчик. Галоўнае размаўляць, а як гэта не так важно, толькі не на сасійстве. Давай, погнали! Так. Да, крыло не патрэбна. Я пакуль у чаце глядзеў, то з ментол уехал. Але нічога дрэннага не стало. У добрых людей, так что живем. Треба троху привыкнуть до того, як ездить, бо машину троху тяне. А и менты от меня отвязались уже. Так. То, мабуть, зараз буде миссия з Ammunition. То, мабуть, откроются все шопы амуниции. Миссия есть в том же, чтобы проехать сюда и поглядеть на шоп. Гэта пачатак войны банд. Выглядае на то. Так. О, можно купить амуницию. Добра. Это супер. Что у тебя есть? Legally own a gun. Шелби. Не то. Так.
SMG. Музыка глушить мои почуття, я губляю свой Так, я что не купил? Добро. Я хочу купить... не могу купить М-ку, так что куплю SMG. Так. Хочу SMG. И як купить патроны до того. Панцеш можно купить. Броник. Это пригодится. Амуниция. Амуниция. Ну, якась амуниция есть. Ці не можно там зайти? Ці мне кажется, ці ранее можно было там зайти и пострелять. Ці может то откроется потом? Да, усіх гроши потратил. Не гэта, не бойся, я сейчас заработаю. О, как-то забавно выглядает. Окей, поехали. Ну, кровные, вем. Веду. Лишь я еще заработаю. Свои кровные гроши. Едем под регги-музыку. Трохи не ехал. На пехоту, так на пехоту. Давай, погнали! Давай, погнали. Шо, балас? Сюда, ёпта. Зараз я з їх виб'ю. А! Собака. Ні, баласа. Чому не пише, як Толік нема хп? Курва. Загинь. Не, як за много вас тут. Тут очки. Пацаны, вы это... Ты чё, на руках, на кулаках, я тебе сейчас покажу. Ну... Калі гуляе такі сиджей, то не цікава, што Рафстрит вымерла. Бо я ўсіх забіў. А чаму нікаго няма? Ни NPC, ни баласов. Балас. Давай, сдавайся. Так, яшчэ. Вижу на минимапе. Появились. Ай-яй-яй, ты чё? Хорошо, что панцешку. Это другая волна была. ХПшки троху. Трошки ХПшек. Ну, еще жить можно. Так, яшчэ там едут. Зараз мы их... На праўдзе, вот гэты такие сердечки и звездочки мне вельмі напоминают Vice City. Я не памятаю, что в GTA San Andreas такие были, а в Vice City памятаю, что были. Ну все. А вот последних забивать не пришлось. Найс. Добраніч, на босфа. Так, можно это как-то скипануть?
Гэты баі банд. Мы захвацілі гэты парк, але праз вуліцу стаяць баласы. Ім окей. Tenpenny set me up. Иди сюда. Ай-яй. Не-не-не-не-не. Достань пушку, дурак. Чего вы не атакуете баласов? Пацаны, вы же тут стоите. Ты шо? Этот... Куда ты бежишь? Да ёпта, что происходит? Так. Курва. Як их нанимать? Памятаю, что можно было... это мент. Сиди, ёпта. Так. И все, я отсюда отъезжаю. До видения. Так. Хлопцы, сори. Я не со зла. Мне надо свалить сейчас. Меня сейчас менты забьют. Так. Здесь можно было перекрасить. Так? Что тут? Что здесь робит балас? Это наша точка. Where are you? You can't see me. My invisibility cloak is on. Oh, Mikey, stop drawing pentagrams on all the doors. Только кашну сотку. Ого. It's the fantasy game that's sweeping the country. The Cavern of Sorrow. Learn about our exciting history and have fun too. Фарба нават не змянилась. На машине. Треба выехать. Ну все. Оторвались от ментов. Поедем до хаты. Трэба сохраниться. Ці я могу у гэтай хаце? Гэта нас спшэдаш. Гэта не моя хата яшчэ. Так что поедем до хаты. Блин, успомнил, что про слаганный пераклад я нават доўгі час не ведаў, што ў інтэрфейсе есть зоркі, якія паказваюць ментоўскі пераслед. Я нават не з перакладу гэта узнал, а просто з таго, што хтосьці гуляў. У вас не было зорочек. Окей. У меня зорочки всегда были. Тому я ведаю, что это значит одразу. Але я помню, что гулял як-то у Call of Duty старый, який про другую мировую, другую световую войну был. И там не мог пройти его, потому что были бесконечные волны противников. Трэба было знайсці один маленький проход, каб яны перестали спавниться. Я знайшоў его только праз 10 лет. Калі пытал кагосьці. Як яны гэта праходили. Те летсплеи якісьці глядзеў. Ай-ай. Ну, нормально, да. Ну, хочешь посидеть еще постоять? Ну, я може еще квестик. Я хочу засейвиться. Може еще один квестик зроблю. И може идти спать. О, гроши. Можно нарасти гроши забирать. Так, гэта з таго, што мы захапілі... Так. О, частку. Адпрацоўвай. Адпрацую цябе 2 косаря. Адпрацоўвай. 2? Ну, 2 косаря SMG каштавала. Ну, что ты хочешь? Камон! Ну, трэба было яксьці то выигрывать. Пробить мост? В смысле, Это напрыканцы. У любы? А, сломать? напрыканцы. У любы? А, напрыканцы. Это напрыканцы. У любы? А, напрыканцы. Это напрыканцы. У любы? А, напрыканцы. Это напрыканцы. У любы? А, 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 нап
Серьезно? Слухай, Хедхампер ты правда не гонишь? В смысле, зламаць? Так, яго можна зламаць, тому што ў апошняй місіі ў гульні ты яго ламаеш, там ты прыязджаеш. А чым яго зламаць? Ну не ведаю, напэўна. У меня няма РПГ. Так. Я нават не вем. Мне кажется, што я прабаваў гэта рабіць, калі гуляў малы, але не ведаю. Вот як іх наняць да сябе? Яшчэ нельга? Ты холера яго цяры. Не, там должно что-то... Может, я еще не открыл способность. Мне здаецца, уже повинно было. Пробить на машине як Tenpenny. Carl, what's up, baby brother? Okay, ну это потом. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there. At a funeral? Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time. Да? Hey, Уже? what's going on, dog? At a funeral. Уже. Just like mom. Ты пройшов только. Let's go pop these motherfuckers out. What's cracking? Hey, look, we gotta go. Так а сколько их там? Драма. Мне казалось, что их у Лос-Сантоса далеко. Ну так я пройшла карьеру уже. Ну а сколько ты уже прошла? Ну все остальные. Ну а сколько? 20, 30? 10? 15. А, во. Так, а як тебе запропонаваць? О, бач, вось тут. О, ну, натискай. Повинно тут з'явиться. Блин. Ты опошнюю миссию проходишь, и я еще не поспела поебстись. Так ты же вернешься. Не вернусь. Ты сюжет проходил? Ну, чуть-чуть. Ты не можешь сюда вернуться. Можешь? Не можешь мусоры шукать. Серьезно? Ну так, коли без вязахни. Подойди и чакай, покуль з'явится. Я повинна с тобой поразмовлять. О, гляди. Бро, зараз розмовляю, а потім ти. Так а что? Ничего не... Чатик, як гэта зрабіць? На, спробуй. Что, я ничего не говорю. Говорить, как истинный гангстер. ПКМ. Реально. Дякую, бясконц, станорчик просто. Мабуть, я накажу, просто что мы слепые. Да не, хочешь? Я глядел. Ну да, давай. Там бойка просто, уже ты давай по бойку. Давай, ну. Давай. Давай, отдавай. Так. Стрим был знову захвачен. Захоп стрима. Захоплен. Так. Отшимай позиции, разберем шкэнк. Ого. Чего? А так заўсёды можна было? Не. Я того не понятно. Ой, было. Просто... Может быть. Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show. CJ, I want your ass. Да ладно тебе. Світі. Як його кличуть? Світ, Солодин. А, у меня 4 хвилины только. Это все просто доехать. За 4 хвилины то можно еще заскочить за кофе. Да нормально, что почекают. И он уже помер. Куда спешить? Не, там шел якийсь, к которому мы едем на поджепки. Так, ну что за спойлер? Сука. И шо? Я не проходил. Ты проходила? Я только кусками гулял в миссии. Далеко? Я навод Vice City не проходил. Блин, Vice City это кайф.
Я люблю Vice City. Нават больше, ніж San Andreas. Четвертый я нават не гуляў, толькі ў КЦ якімсьці. Трошку. Okay, CJ, come on over. Охолодживай, слыхай не давай. Разглядаем Давай. Y'all take up positions and wait for Kane. Угу. Вот теперь показывают, что можем. Могу им казать, как застались. Here he comes. Окей. Looks like that buster's wearing armor. Might take a round or two to drop his ass. CJ, you take care of Kane. You guys take care of these other Похование marks. цукра. У меня на вот и цветочки есть. Cover me. Это так, 360 ноускоп. Так, хлопцы. За мной, хлопцы. А где мое СМГ? Курва, матч. Пошел на. Так. Это мент, я поехал. Хлопцы, я вам за что плачу? Стреляйте. Один стреляет, другой стоит и что-то не робит. А помирать? Ну камон, братан, ты куда ты, ёпты? Стоять, собака. Вон, цветочка. Просто ветки. А что, надо расстрелять? Ты что, не разумею. Надо, чтоб Цукер сел. Цукер сел. Его можно кликать жабі. Кані не жиє, забеж світа з поворотом додому. Поехали. Світі бой. О, менты еще. Ой-ой. О, можно назад глядеть. Шустро. Так. Уяві прийти до дівчини з квітками, які ти взяв з могили. Ну, так, зато задарма. Гратіс, так сказать. Як дівчина годка? А коли не годка, на что такая девчина? 2024 год на дворе. Только годки в моде. Або до бабули. До бабули с цукерка оттуда. С цукеркой. Так. Ну. Чему за мной все менты едут и едут? Вы... Так, один мент не доехал. О! Начали стрелять. Сейчас задрифтовал. Нежели эту залатвишку. Wszyscy додому, не выхала морды. Слапичи, поздний Карл. Это еще не обошлось. Ну все, можно секситься ехать. Чекай. Давай не обосрым. Так не, я заставлю оставлю тебе секс. На наступный стрим приходите, будет секс. Показывать будем. Блин, я это гучала. Угульни. Ну все уже. Это family friendly платформа. Только угульни. Гульня, до речі, 18+. Бля, я не готова на стриме секса показывать. Да, так. Что? И сама гачи закинула. Так, Headhunter, готовься. Не секси показывать. Так, треба захопить
Трэба захапіць балавскі круг тут. Не на family-friendly платформу. Ну, Headhunter, калі, где хочешь. Там человек в чате пишет: коли ласка, выслушайте слово «годинка». У меня на стриме написано, типа, годинку погуляю и спать. Сколько там уже стрим? Где? 5? Ну, вот 5 так. 3, да. Ну, 3 яшчэ. Не так много. О, кольки бабок вывалилось из пацана. Все мое, все мое, все мое, все мое, братан. Ни гроша тебе. Вон, видишь, уже 1700. Все, есть хлопец. Давай, второй хлопец. Рекрутация. Рекрутация, все. Все за мной, хоумис. Погнали, будем месить их глину. Богема оторвалась до лапок. Так. Ты откуда звалился? А ты не... Может, не балуй с нами. Погнали! Погнали! А, менты! Все. Нема. Был и нема. Так. Чему мои хлопцы за мной не идут? А, меня тут зараз будут бить. Свали нафиг. О, я это, пойдем гангстера. Почекай. Мне сейчас. А, меня зараз забьют. Треба бежать. У меня только пистолет есть, дрэнный. Хлопцы, ёпта. Ходите сюда. Як бы отхиляться трошку мне. Каб не загинуть. Фух. Так, хтосьці прыедзе мне дапамагчы? Не. Не? Смагчы. Ну, дзякуй. Так, хлопцы, дзе вы ёсць? А, яны пада мной? Дзе они ёсць? Так, вижу там хлопцов. Так, есть один. С калашом! Стреляй, с кем ты дерешься, дурань! Ёперный театр, чуть не забили. Блин, калаш хочу. Хочу калаш. Дай сюда. Дай калаш. О, можно зайти покушать? Можно. Коли у меня тут... Не, зброю прибери. Зброю прибери. Вот, с цветочками пустят? С кветками повинны. Не би только никого. Да не, не буду. Мне поесть. Только не 10 разов. Мне хватит? О, фул. Nice. Так, ну... Стал чуть-чуть пошире сразу, ничего страшного. Пока буду файтиться, сейчас сброшу все. Так, вон калашек есть. Яны там на моем Гров-стрит сядять. Чмошники. Где вы там, вылазьте? Бить зараз будут. А, это автоим, что ли, вниз натыкивается? Да. Тише. Я включила, Тион ёпал. Ничего себе, какая анимация. Эй, найс. Ну, хлопцы, вылазьте. Куда ты сползаешь? Залазь. Ну, хлопцы. Давайте. Да харе там, ёпта.
Ну залазь, залазь. Так, косплей. Так, это косплей. Косплей вечер. На бегущего. Так. Зараз дойдем. Пушку взяли. Так. Найс. Всіх забили, зараз еще пушку возьмем. Так, я ще хлопці. Тут як стрільба у тірі. Перезарядка. Що-то яны тупые, як валенки, пипец. Нават у оригинале и был лепей. Калі я гуляў арыгінальную версію, там можна было просто стаць спіной у той бокс, якога было зручна атрымаць распаун баласаў, і потом беглі ў одну чаргу, і было вельмі зручна рабіць ім хэдшоты. Нават працал не трэба было рухаць. Найс. Ну, у меня атрымліваецца нешта падобнае. Яны тупыя, як валенкі. Всё. Захапілі. Ну что, точка захоплена. Правда, доўга гэта пипец. І толькі маленькі кусочак такі забралі. А кусочкаў тут до халеры. Так что я думаю, что можно заканчивать стрим. На наступным стриме Богема будет проходить миссии. Калі гэта будзе? Сярдэчкам. Так. Ты хтосьці яшчэ атакуе наш терэн. Вот, таму я і казала не пачынаць гэту халеру. Гэта капзда. Гэта бясконцы, блядь, пиздец. Так. О, Грейт, Шагрейль, дякую. Вітанкі. Так, трэба кліп гэтага зрабіць. Ну мы деньги зато залутали, но гэта таго не варта. Не варта, так. Вітаначки усім, хто прыйшоў ад Шаграэля. Проблема только в том, что не ведаю, як Богема, але я буду заканчивать уже. Так что усім добраноч. Я пойду гулять свои гульни. Это был косплей на Райана Гослинга. Может, я еще пройду. Калі у Богема не будзе атрымлівацца штосьці. Так что теперь ты гуляешь, все. Ну, в смысле? Вот. Так что усё. Усім добраноч. Яшчэ увидимся. Давай покажем тебе уже великая котка. Да. Усё. Чипи-чипи-чапа-чапа. Так. Насамрэч я таксама, напэўна, уже пойду спать, уже даволі позна, блин, уже глядзі, уже поўнач. Вось. Я насамрэч у назве напісана нормально. У назве напісана, што я збіралася пагуляць гадзінку, але нешта пайшло не па плане, і карацей, гэта не гадзінка ператварылася ў 4. Плана такога не было, і мне трэба пайсці паспаць. Таму прыкра, конечно, што Шаграэль зарэдзіў і стрым ужо закончыўся. Зараз трэба паглядзець, ці мы яшчэ можна зарэдзіць, каму перадаць. Ну, Уржон ён, няхай будзе Уржон. Вось, карацей, можна до Кроу, можна до Уржон. Ну, няхай будзе Уржон, мне здаецца, я буду толькі адзін раз зарэдзіць. Карацей, добраноч усім. Що я зроблю? Давай чипи-чапу уже включу наприкінці, каб ти повайбив. Я і так повайбив. Чипін-ін. Треба, каб хтось це зробив чипін-ін.
Только Это правильная версия? Наверное. Я не чую просто, это же выслушал. Тихо, занадто тихо. Тихо, это правильно. Ты прокрути так. Не, это одна и та самая. Добре, карацей, все, добраноч. Хутчэй за ўсё на гэтым тыдні стрымоў не будзе. Хаця халера яго ведае, мабыць, яшчэ стральне ў чацвер, але наўрад ці. Вось, так. Я пойду включаць рэйд. Добраноч усім. Дзякуй вялікі краю за тое, што прыйшоў, выратаваў стрым ад мяне флеймішэй. Пожалуйста. Все, супергерой. Все, покулечки. Проходите там на рейд. Так. Всё. И добраноч. Добраноч.